Я павінен онлайн ужо. Так, ёсць. Ці ёсць гульня яшчэ няма, не бачна. Апраецца захоп не не, захоп спрацаваў, усё добра, усё цудоўна. Добры вечар усім. Добры вечар. Я пераправяраў, ці ўсё ў парадку. Што сёння робім? Сёння у нас пятніца, а гэта значыць, што ў нас сёння пятнічны стрым. А на пятнічны стрым учора перамог Гаррі Поттер. Гаррі Поттер і філасофскі камень. Але ёсць нюанс. Мы будзем гуляць у версію для Амерыкі і для тых, хто не ведаў. У Амерыцы гэта гульня і фільм, а яны называюцца не філасофскі камень, а камень чарадзея. І невялічкая розніца ў, скажем так, проста ў перакладзе ў гісторыі, там, лакалізацыі. Вось. Так, у мяне адлаўліваецца. Што графіка будзе выглядаць як арыгінальная PS-аўская, не павінна быць не зменена нічога, акрамя аднаго моманта, гэта больш высокае пашырэнне. Зараз вы бачыце гэта у лепей якасці, чым яно было. Трохі лепей, бо трошкі больш пікселей. Ну як трошкі, яно на 1080 расцягнута зараз. Але не ўсё скеліцца пад такой памер, то бок, напрыклад, совы палепшаны ўсё гэтым кадры, а шрыфт усё яшчэ застаўся тым, якім ён быў яшчэ тады. Што ў нас у наладах увогуле ёсць вібрацыю, пакінем адключаную, бо вібрацыя з першай PlayStation хутчэй усё вельмі дрэнна транслюецца. Добра. Не, у астатнім выглядае добра. Цудоўна. Я не ведаю, я не гуляў у арыгінальную UPS-версію, PS1 версію, я гуляў толькі ў ПК-версію. ПК-версію прайшоў не адзін, не два разы. І ганаруся гэтым, а вось версію PS1 я не кранаў увогуле. Я толькі бачу, як мой сябар гуляе, і тое дзесьці там невялічкі момант. Не ведаю амаль нічога, таму новы экспірыенс. Паехалі. Нешта гук музыка рэзка прапала у гульне, дзіўна. Так, пачаць новую не. На гэта захаваемся. Мы не будзем карыстацца, гэта эмулятар. Зараз будзе сцена. There was nothing about the starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening. As unsuspecting muggles slept, a huge motorbike with a giant astride it tumbled down from the darkness. The giant, named Hagrid, left a blanket-wrapped bundle on the doorstep of number 4, Privet Drive. Nestled in the bundle was a baby, Harry Potter, the boy who lived. For the next 11 years, Harry lived with his dreadful step-parents, the Dursleys. Until that fateful day, when he received the letter inviting him to attend Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Hagrid took Harry to Diagon Alley to purchase a most unusual list of school supplies. Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform 9 3/4 and left the Muggle world far behind. Harry sat beneath a sorting hat, hoping that he would not be chosen for Slytherin House over Gryffindor. "Not Slytherin, eh?" said the hat in his ear. "You could be great. It's all here in your head, and Slytherin will help you on your way to greatness." "No? Well, if you're sure, better be Gryffindor!" Вітаю, Регана. Можемо адправіць Гаррі ў Hufflepuff? Хутчэй, як бачна, не, у нас выбар такога не даюць.
Welcome to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. I am Albus Dumbledore, your headmaster. Now, Hogwarts is full of secrets, Harry, so search behind every door. But keep in mind, not all secrets are rewarding. Oh, which reminds me, the third floor corridor is out of bounds to everyone who does not wish to suffer a most painful death. Во, нас одразу кидаюць. Камера ў мяне... я магу ёй кіраваць, толькі гэта дзіўна, я на триггеры ёй кірую. Кайфы, графіка літаральна, як яна і павінна быць з PlayStation. Адзіная розніца, што ўсё ж такі больш гэтых самых. Nitwit, blubber, oddment, tweak. Такое Four такі. wonderful words, don't you think? Так, я дойду ад Дамблдора, то ли ён мяне здзеў бесавымі фразамі. Графіка выглядае дакладна як была. Адзінае, што у нас пашырэнне зараз гэта 1080 і яно трошачкі апскейльнута, павінна быць менш пікселей. Я магу зрабіць менш, але тады яно будзе зусім дзіўна на стрыме, мне падаецца, тады зусім паламаецца. Вось. Карацей, завулка Дыаген я пакуль не бачыў, касога завулка, значыць ён будзе дзесьці потым, што дзіўна. Гульня, як і шмат гулян увогуле, выхадзіла тады пад проста большыя выхады нейкіх фільмаў альбо яшчэ чагосьці, неяк асабістыя праекты. І зразумела, што грошы на яе далі на распрацоўку выключна пад выхад першага фільма. Што нічога дзіўнага, але ж вось ён такой, як ёсць. Ён паўтарае поўнасцю гісторыю, але аддалі яны тады грошы Warner Bros. Не толькі пад версію PlayStation 1 і пад версію на ПК яны далі розным камандам, не камандам, а розным распрацоўшчыкам. І толькі яны мелі толькі агульныя гайдлайны, то бок у іх былі проста, па тыпу кіраўнікі, асістэнты з боку Warner Bros. Былі адзіныя і тыя ж, якія моманты трэба захаваць абавязкова ў гульне, якія фразы, там, напрыклад, вось такое, але па тыпу, як зробіць, дык зробіць. Па тыпу, гульнявыя моманты іх не цікавілі. І таму атрымалася, што атрымалася ў розных... Гэта абсалютна дзве розныя гульні, якія звязаны агульна толькі сюжэтам, то там кавалкамі проста прыдумвалі цэлыя блокі, таму што гульня павінна быць там па стандартам унутраным, не менш за нейкую колькасць. Наконт дзіўнай паводзіны... Вось партрэты. Пайшлі. Наконт дзіўных паводзін усяго, вось як мы ідзем, і кожны літаральна, як ён вылецел з галавы, трохвугольнік, які полігон, вось. Кожны полігон, ён паводзіць сябе дзіўна, і таму у нас ёсць такая бясконца дрыжачая карцінка. Гэта вельмі асабісты прыкалдае з графікі PlayStation 1, і гэта вельмі незбалансаванага кухня. Ці можна забіць лесвіца, якая рухаецца? Не павінна. Мы не ведаем пароля. Калі б мы ведалі пароль, маглі б зайсці. Добра. Нейкая варыятыўнасць, можна даследаваць сам Хогвартс, бо у ПК-версіі не было такога, наколькі памятаю. То бок няма... Ёсць толькі ідзеш туды, калі цябе гавораць. Даследаванне адсутнічае. Так, усё зачынена. Літаральна ўсё. Скакаць я не магу, я пакуль не знайшоў такой. Заклинаў мы не ведаем таксама, скакаць не магу. Ну і ўсё. Літаральна у меня ні адна кнопка больш нічога не робіць, толькі бегаць магу. Уизли, пачакайце. Я яшчэ гляджу, што тут у нас ёсць. Не прачытаў, што за коридор. Так, гэта да Слізеринцаў, я так разумею. Hey Harry, remember me? Ron Weasley? That slimy Slytherin Draco Malfoy ran through this door with an owl under his arm. I think it was your owl Hedwig. Let's go after him. Малфой нашу сову скрав.
Come on, Harry. Let's find Hedwig. Цудовно, вона Well, от well, у... well, if it isn't the famous Harry Potter. I'm Draco Malfoy, and you do well to show me respect. Looking for that owl of yours? How careless of you to leave it lying about. Go home to your mother, Potter. Oh, sorry. Голову Малфоя You don't покривила have one, просто do кавзда. Ёсць асабістасці ў тым, як увогуле адлюстроўвалася ўсё. І вось гэтыя плаваючыя палігоны, гэта проста крутая рэч у тым, Us як Gryffindors should stick together. не хапала літаральна у PlayStation 1 нету магчымасці Come on, Harry. дадаваць... Follow me. To climb up, just push forwards on your controller. Окей, туторіал, поехали. Let's go. У PlayStation 1 не было магчымасці дадаваць вагі кожнай частцы палігона. Што гэта азначае, што калі ты калі спрабуеш просто Good job. намаляваць палігон, Just approach the edge and keep pressing forwards on the controller. просто ідзеш і скачаш. Аўтаматычныя скокі. Look, there's another feather. I'll double back and watch the entrance. You better go on and rescue Hedwig. Дякуй. Так вось. У PlayStation 1 не было магчымасці ацаніць, як далёка знаходзіцца кожны край палігона, калі ён разгорнуты, ну, па тыпу накланённы, то бок калі адзін кавалачак яго знаходзіцца далей, а другія бліжэй. Мы ставім пёрткі на дату Хедвиг, не ведаю, можа гэта не яе. Hello, Harry Potter. My name is Nearly Headless Nick, and I am the Gryffindor House Ghost. Oh, look how tall this room is. Well, I mean, you must go all the way to the top to get out. If you want to look around, press your triangle button. Press the triangle button again when you've finished. Вось можна аглядаць. Добра. Дык вось, калі мы глядзім на нейкі палігон, вось як ён знаходзіцца перад намі, напрыклад, там узяць платформу, калі ён перад намі ось просто плоскі, там, ну, прамавугольнік, ніякай праблемы няма, амаль няма. Таму што мы зараз трохі ніжэй, але калі б мы перад ім сталі, праблемы няма. Просто таму што ўсе кропкі палігона знаходзяцца на аднолькавай дыстанцыі ад нас. Але калі мы разгорнуты і мы знаходзімся на нейкай дыстанцыі ад яго, то трэба зразумець, які бок яго знаходзіцца далей, а які бліжэй. І вось гэтай магчымасці у PlayStation 1 няма, там просто няма месца для разліка вось гэтай рэчы. Таму кожны палігон, калі малюецца, ён лічыцца быццам бы просто сплюшчваецца і расцягваецца, і гэта нармальна, гэта, ну, так амаль усё і робіцца, толькі звычайна дадаюць яшчэ вагу, каб тэкстурка нармальна разумела, як яна павінна легчы. Каб пазбавіцца гэтага эфекта, яны на кожны палігон вялікі, гэта не вялікі трохвугольнікі, яны разбівалі на больш мелкія. То бок за гэты эфект больш скрадзены, ён не настолькі заўважны. Але ён усё яшчэ існуе. Напрыклад, бачыце, зараз назірайце за тэкстурай. Бачыце, яна так уплывае ўверх. І мы бачым трохвугольнік, які знаходзіцца зараз справа ад мяне. Ад мяне, вось гэты ён і пайшоў. Яны проста рабілі больш палігонаў, такім чынам можна было выратаваць тэкстурку. Але гэта не ратавала поўнасцю, гэта было толькі часовым рашэннем, якое нельга па-іншаму ніякое рашаць. Адкуль я гэта ведаю, я, скажем так, аматар відэагулін. Мне вельмі падабаецца гэтая тэма, мне падабаецца гульнявая індустрыя. Вось, і таму мне цікава, на якой тэхніцы, як што пралічваецца. Вось. У іх яшчэ есть яшчэ адзін эфект, які таксама трошкі можна заўважыць. Ёсць адна асабістасць. Окей, толькі мы туды не пойдзем, зазірнем сюды. Ага, я тут буду рабіць? У версіі нічога няма? А навошта гэта месца зроблена? Окей, ну добра. Няма і няма. Окей, я так планаваў. Дык вось, вітаю, берлінерах. Ёсць такая яшчэ асабістасць дадаткова. Акрамя вось гэтага прыкалдэса з палігонамі. Меня уже научили законам. Начмурить, меня просто берут и... Окей, пипенду.
О, я могу бегать и кастовать. Мне подается, такого приколдаса не было у ПК-версии. You can use your L2 and R2 buttons to rotate the game camera. Угу, я уже знайшов. Дякую. Давай закроем. Трапил. Ну, гэта дынамічней. У ПК-версіі стой ды калдуй. Каб по сюжету пайсці? Я думаў, гэта по сюжету. Press the triangle button to view your Я ж не могу surroundings. назад You пайсці can назад. also cast a Flipendo knockback jinx from this view. See what you can find to Flipendo in this room. Кислотные слимаки, да, китаяны. Я упевнений, що це ж по сюжету. Things that twinkle can be affected by a Flipendo knockback jinx. This is a jinx block. Your Flipendo knockback jinx will move it aside. To move the jinx block, cast Flipendo at it. Давай, пялска, рухайся. О, я можу навіть прицілюватися своїм законом. Ну, добре. Я ще... А ось. Рапуха есть. Ой. Так, камеру. Ось той бок. А, я не могу туди залізти, так? Добре, я зрозумів. За її потім прийдем. Я так розумію, у мене немає ніякої можливості. Ладно. Поінти для Гриффіндора зробили. Легко. Землетрус для Хогвартса, гэта просто графіка. Гэта графіка PS1. О, гэта працуе, вы глядзіце. Яна будзе такая. Там, падаецца, ёсць у эмулятары магчымасць трохі згладзіць гэты момант, але, падаецца, частка кайфа графікі PS1 гэта будзе гэтае бясконцае дрыжанне полігонаў. У некаторых гульнях гэта было бачна менш, у нейкіх больш, але в асноўным ва ўсіх выпадках гэта было проста спроба схаваць гэты эфект. Ага, зразумеў. Зразумеў. А, я магу хадзіць. Кайфую. Флипендо, давай. Flipendo! Да флипендаем яго туды. Flipendo! І вітаю, Цмок. Дык вось, ёсць яшчэ адзін эфект. Акрамя дрыжання палігонаў, вось якое я аб'ясніў перад гэтым. Ёсць яшчэ эфект таго, гэта эмулятар так, што ўзаемна колькі патрабавальны. Вельмі лёгкі, нейкі сучасны, называецца Dark Station. Зараз я шукаю, дакладна ли я назву яго. Так, Dark Station. Я нават зараз у чаце напишу. Ён значна лепей, чым старыя PSX1 эмулятары. У ім ёсць яшчэ налады, можна захоўваць на кожную гульню, і ён памятае яшчэ, дзе ваша гульня знаходзіцца. То бок вы можете папку з дыскамі просто пакласці, і ён іх распарсіць і адразу падбярэ ім параметры, якія будуць аптымальныя пад гэтую канкрэтную гульню. I'm Neville Longbottom. Malfoy led me down here and then ran through a secret passage with an owl. Знайшоў літаральна для гэтай гульні. Дагэтуль не ведаю, што такая існуе. So I can't knock the books out of the way with Flipendo. Use the R1 button to point Усё яшчэ патрэбна... Блін, навіла, раскалбасіла. Усё яшчэ патрэбна асабіста спампаваць гэтыя самыя біасы для США, для Еўропы і для Японіі, для тых, хто рабіў, тыя ведаюць. Вось, што з біосамі там за прыколы.
Але ж гэта не праблема вялікая. То бок можна спампаваць, яна бясплатная сама прылада, бісы знойдзеце ў інтэрнэце і яшчэ дыск гульні самой. Таксама прыйдзецца шукаць у інтэрнэце. Так, што? Я Use прапусціў. the R1 button to point your wand at the flying books. Then use your Ага. cross button to cast. When all the books are gone, we can look for the secret passage. R1 батл. Ага, зразумеў, можна улучшыцца на цэлі. Оп. Ёсць хуткія касты, нават лучыцца на ворага магчыма. Гэта, скажу, больш агрэсіўна, чым у ПК-версіі. У ПК-версіі было трохі папрасцей. River is around here Ну, somewhere. нічога такога незвычайнага. There, I found it. Вы бачылі твар Невіла ўвогуле? Мне падаецца, гэта нехта з распрацоўшчыкаў. З гэтыя твары 100%. Вось. Наконт, вось зараз унізе бачыце ножку стола. Вось пра гэты эфект я жадаў распавесці. Зараз ножки стола абедзве правальваюцца скрозь стол. І гэта нармальны эфект для PS1, бо у PS1 няма разумення, што звычайна як рухавікі малююць усе аб'екты, ну, па тыпу, яны не малююць усе аб'екты. Добры рухавік, ён аб'ект, які знаходзіцца далёка і закрыты, напрыклад, там за сцяной альбо за чымсьці знаходзіцца, гэты аб'ект звычайна проста не рэндэрыцца, яго нават, ну, ён нават і не робіцца навошта. Вось, і у кожнага аб'екта ёсць як бы інфармацыя аб тым, як ён далёка ад камеры знаходзіцца, і так вырашаецца патрабаванне яго рэндера. У PS1 такой магчымасці не было, яна проста адсутнічала. Для гэтага, каб прадметы не праскользвалі адзін скрозь другога, прыходзілася распрацоўшчыкам, вы глядзіце, якая букля цудоўная, проста чмурэць кайфы. Яна пабачыла нейкае гаўно. Вось. І для таго, каб гэта абысці, што яны рабілі? Яны кожны распрацоўшчык кожнаму аб'екту зараз распавядзе. Ага, добра. Каб гэта абысці, распрацоўшчыкі кожнаму аб'екту ў кожны момант часу выдавалі яго дыстанцыю, то бок яны самі разлічвалі гэтую дыстанцыю і вызначалі, дзе знаходзіцца да камеры. І для таго, каб гэта абысці, яны застаўлялі PlayStation 1 маляваць кожны аб'ект у парадку ад самага дальняга. То бок спачатку самы дальні, потым наверх, потым наверх, потым наверх. І такім чынам слаямі можна было зрабіць, што атрымаецца плюс-мінус. Але гэта не ідэальны спосаб, таму што некаторыя аб'екты могуць праслізнуць, таму што яны адначасова знаходзяцца бліжэй, як ножка стола. Яна трошкі бліжэй да камеры знаходзіцца ў нейкі пэўны момант. Таму яе бок адзін, яе палігоны прасвечваюцца скрозь сам стол. Таму што ў гэты палігон адначасова не закрыты, ну, адна з вяршыні гэтага палігона знаходзіцца бліжэй да нас, чым сам стол, чым паверхня стола. І таму мы бачылі скрозь гэты стол. Бухля. Усё, больше я не побачым. Выпусціце мяне, пачакайце, можа тут яшчэ што ёсць? Не? Не то, ось сюды. Полетела з догонкой. Букля, ты дзе? I see you rescued Hedwig. She was eager to get out, so I opened the door for her. That'll teach Malfoy to mess with us. Hi, I'm Neville. I'm in Gryffindor too. Harry helped me escape from some flapping books. Nice to meet you, Neville. Come on down. It's all right. You guys go ahead. I think I've lost my toad, Trevor. Come on, Harry. Let's go. Вау. Вы паглядзіце, што далі? Венік. Wow! Hedwig brought you a broomstick. I'll show you where the flying lesson is. Follow me.
Here's the doorway to the flying lesson. Watch yourself, Harry. I hear Madam Hooch is really strict. I'm still waiting for my broomstick. Our stupid owl is ancient. It's going to take forever. I'll wait for you here. Блін, нас уже тут запихнули. Ну добре, полетаємо зараз. Я думав, я ще походити там, поглядіть навокал. I am Madam Hooch, your teacher. There is a house point bonus if you excel at any of the following tasks. Steer your broomstick using the directional buttons and press the cross button to move forwards. First, fly through each hoop that appears in sequence. On my whistle, then. Так, а як це працює? А, усё. Зрозумів, плюс-мінус. Мені падається, PS1 просто не потягнуло би узровень для польоту, який був. Чекайте-ка. Что гэта тут версия? Боб. Добро. Не поспели. Well done. 5 points for Gryffindor. The Окей. next test is a little harder, but there are bonus house points if you succeed. Fly through each magic hoop that appears. Remember, Я slow пам'ятаю down to узровень turn у tighter. ПК-версії, ось там масштабне такі, ну я тут але що зрозуміло, що таке PS1 просто не потягнуло б. PS1 було вельми складано з графікою 3D. Яна зовсім не для гэтага робилася. У розлік не бралася 3D графіка зовсім. Ну і тоді яшчэ шмат было невядома з 3D графікай, шмат хто яшчэ не разумеў нармальна, як яе карыстацца. Што ускладняла задачу. То бок гэта літаральна амаль максімум таго, што магла выдаць PS1 у свой час. Это ўжо вельмі круто для яе. Нават занадта трошки. Ідзе тут. Всё? А, яшчэ ёсць. Не-не-не-не, засталося 2. Не-не-не-не, можна хутчэй, калі ласка. Ляці. Well done, Potter. I shall award 10 house points for that fine performance. Ready for a tougher challenge? There are bonus house points for a perfect score. As before, fly through each of the magic hoops. Concentrate now. On my Добра. whistle. 3. Наколькі памятаю яшчэ, я вось зараз гэтага моманту згадаць не магу. А у ПК-версіі там было ці зрабляліся ачкі? Мне падаецца, так, былі для дома. Просто яны за нейкую дзіўную рэч дадаваліся. А. Добра. Неблаго. А! Пропустил. Да... Алера, ты что робишь? А! Тут тренировка особистая Well потрібна. done, Potter. A good score. 5 more house points for Gryffindor. You have mastered the basics of broomstick control. Now run along. Там треба было мышкой поводить по рыскам. Так, это я памятаю, гэта калі заклёны вучылі. І гэта адзінае, па-моему, што давала ўвогуле пункты Грыффіндору. Hi, Harry. Have you met Hermione yet? She's a real know-it-all and a teacher's pet. No, I am not. Герміона. Hello, Harry. Charms class is about to start. Isn't it exciting? She's rather annoying, isn't she? Так, пойдем в отворотный бок, просто потому что мне цікаво, что там есть. Могу вертаться до Гриффиндорской этой гостиной? Password? Caput Draconis. Угу, да можно в гостиную ходить? Так, кайфую. А, и тут можно заховаться. Добре, заховаемся. When you drink a Wiggenweld potion, it replenishes all you have. Remarkable, isn't it?
Дякую. А у меня есть такое? Ты дашь When мне, you може? drink a Wiggenweld potion, it Ага. replenishes all your Окей. Дякую. Gringotts break-in latest. Investigations continue into the break-in at Gringotts, rumored to be the work of dark wizards. Gringotts goblins today insisted that nothing had been taken. The contents of the vault in question, which remain unidentified, had been withdrawn earlier that same day. Это кто? Я не ведаю. Ніка дівчинка. Почитать книгу? Окей. А что у ёй? Я что я все натискаю и... Добре, нічого не відбувається. Hello, Harry. Still haven't managed to collect the yellow earwax every flavour beans? Give us the beans, and we'll tell you the password to the portrait of the old posh baron. Угу. George and I have left something behind the portrait that you might find very handy. Добре. Have you Он у got меня those есть. Bertie Bott's every flavour beans? They're earwax flavour, yellow in colour. Так, я собрал один таки. Не, это не залишилось, то, что я собрал там на занятках, не? Have you got those Bertie Bott's? Ага. Please keep the common room tidy. Окей. А гучана яшчэ, я яшчэ не памятаю, што такое адчуванне, што ў першай частцы на ПК было так сабе з гучкай. Нешта мне такое... Не, ўсё ў парадку было. Чаму такое адчуванне тут, што тут значна больш рэплік? Угу. Яшчэ бабы. А колькі мне патрэбна іх сабраць для гэтых... для вартоў? Угу. І тут яшчэ магчыма захавацца добра. Вось. Oh no! I forgot in my spellbook. Я I'll натуральна catch you ўсё up, Harry. забываю. Просто нас адпраўляюць. Мне падаецца, яны такія просто, ну, нам трэба пазбавіцца ад аднаго персонажа, каб паказаць іншага. Мы ж не збіраемся паказваць шмат персонажаў у адной лакацыі. Рон такі, о не, я забыўся яшчэ на штосьці. Get to the charms class before the timer runs out. Walk through the floating clocks to start the timer. Што? Які лётаючы... Які лётаючы гадзіннік? Дзе? Ага. Мы пад таймерам зараз будзем бегчы ў клас заняткаў. Мне падаецца, музыка была адна і тая, што бок, ну, гэта тая ж самая музыка, як і была ў версіі. Можа, яна адзіная на абедзве версіі. You must be Harry Potter. Welcome to Charms class. You're just in time. Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the spell Wingardium Leviosa. Watch my wand move and press Да, the скриншот symbol этого. button it points to. Complete each sequence 3 times to learn the spell Wingardium Leviosa. Now you try. Remember, press the symbol button that my wand points to. Get ready. Keep trying. That was good. Excellent. Perfect. Добре. Superb. Keep up now. It's going to get harder. That was good. Excellent. Perfect. Я не познаю персонажа в этом выгляде. Джорджа и Фреда только по шведерах признала. Я не познаю его маленько. Не, ну добре, там, я на себе называю, там, Фритинка познать не проблема. Але так, это за тим виглядом мене колбаситься нормально так. Now, listen carefully. An object that can be charmed Агрид will be просто marked with a yellow зол. sparkle. A Блин. charmed object can be levitated. Еще Keep один the cross button depressed if you want to скриншот change the на этого object's height. самого. Да, блин, вылетело на Рона.
try levitating the hourglass onto its pedestal to open the door. Press the triangle button to release the object. Мгм. А як гэта павінна працаваць? Яшчэ раз. Wingardium Ah. Leviosa! Окей. Мгм. Well Dobra. done! 5 points to Gryffindor. Адзінае, што тут не пашырана па якасці, дык гэта малюнкі. То бок малюнкі засталіся тыя ж самыя. А зараз мы назіраем нават лепей графіку, чым яна была. Please meet me in the castle grounds. You can get to the castle grounds through the front door of the castle. Pop around for a cup of tea and a chat. I have something important to tell you. Your friend, Hagrid. З таго, што я зараз працую па тыпу як лёгкая апскейл малюнка на 1080 пашырэнне, бо арыгінальны там 480p. Да Хагрида зараз. Просто самы мемны выгляд у яго. Куды мне бегчы-то? Так, это на полеты. Заскочить могу, але я нічого зробити не могу, добре. Есть у меня нейкі шлях где-нибудь? А, вось сюды магчыма, але у фае гэта шлях. А сюды гэта што? Уваход. Давайте у фае сходим, поглядим, что там есть. Кабздарурена. Адзіна не хапае трошки музыкі, яна ось зараз ціха, напрыклад. Нехай няма больш. І гэта ў параўнанні па тыпу самае брутальнае гэта пагуляць вось у гэту версію Гаррі Поттера і Хогвартс Легасі. Што скажу, што круто у гэтай версіі, гэта то, што ёсць даследаванне замку, бо ну рэальна. Ой, блин, у ПК-версіі нічога такога ж няма. У ПК-версіі, наколькі памятаю, просто лінейнае праходжанне, няма магчымасці паглядзець ні ўлева, ні ўправа, просто вось, ну, максімум узровень і ўсё. Яшчэ ёсць. Watch out for the suits of armor. I think Peeves has been at work. I hope I never meet one. Півз, так. Ці абавязкова мне сюды ісці? Мне Хагрид там пазваў. Зараз яшчэ з Півзом будзе нейкі дадатковы квест пачнецца. Так, это вот. А тут просто дзверы без адзнакі. Угу. Я ж тут ні халеры не зраблю, так? Так, зразумеў. Зараз ён ударыць. Давай, даспех. Бей. А. Мяне не зловіш. Оп. Усе бабы мои. Яна не ўпрабіральна пабегла. Не, яна просто пабегла па сваіх справах. Яшчэ рана, зусім пачатак. Нас з персонажамі толькі знаёміць. Так, мы ў холле зараз. І падаецца праз галоўны калідор, так, не? Having a
tour of the castle, are we? This is as far as you'll be going. You won't get past me, no matter how hard you try. Trapped in a big Тварь. scary castle, eh? Oh dear, I think Potter is going to cry. І що я можу зробити? А, то бок я не... У ПК-версії, наскільки я пам'ятаю, просто з геймбойка була, і все. Есть. Униз. Літерально можна по усюлю ходити, амаль. Ой, якусь залю. З портретом, але туди нам нема нічого робити. Ну, до снайпа ми ще пізніше прийдемо. Leviosa. Так. Ось за гэты гадзіннік ми можемо на яго дропнуць, не? Блін. І што? Wingardium Leviosa. Добра. Гэта і патрэбна зрабіць, але чаму, я не разумею. Так, это чынілася. І што? Пачакайце, ён просто... Усё, канец? Ён просто знік? Ага. Ow! Time for a lesson, Potter. Let me teach you about wizard crackers. Я думаў, я збіраўся гадзіннік на яго You're not скінуць. leaving this castle until I have revenge. Ага, ось гэта рэальна было ў гэтым самым. У першым. Ну, ПК. Так я не магу кідаць. А, мне трэба іх, мне падаецца, падняць і кінуць у яго, так? Ага, яшчэ трэба пачакаць затрымацца, пакуль ён затрымаецца. Блін, але раз. Оп, першы пайшоў. Усё, зараз. Блін, амаль. Я думал, мне уже атрымалася яго застаноўчыць. Вера. Crab, take care of this upstart. Now, Potter, I'll give you a taste of my super wizard crackers. А ё-моё. Вы погодите на его. Так. Да. Оп. І що ви мені зробите? Ну, давайте. Бойка. Сапраўдная. Ау. Пайшоў ікшон. Оп. Лови. Crab, you idiot! You're supposed to protect me. Блин, да тут босс с фазами. Не гэтыя ваши Elden Ring, так? The real wizards are. Ну все, третья фаза у босса пошла. Ну, медведь с Дидой фигня, вот тут геймплей. Ау. Ау. Ну это на самом деле уже складно становится. Такие спам. Ау. Малю трапила у меня. Ау. Да что ты будешь робить? Он просто сбегаю. Зараз он спинится. Да что ж ты будешь робить? Взяли, а? Зараз он побежит. Спынется. Кидаем. Алера, сбег опять. Стой ты. На. Тримай. Трапил нарешті.
Так, давай, давай. Я ж кинул. Ну. Это складанее, чем это подается. Ты что, ты будешь бить? Дайте мне хоть одну подобрать. Есть. Зараз мохуй пробегая. Спыняется. Я кидаю. И он сбил. Придурок. Мохуй. Сдёбал. Нарешті. Lost you, Potter. Next time you won't be so lucky. Meanwhile, the House Point hourglasses are slowly filling up. Ravenclaw. Вось гэтага моманту, мне падаецца, не было ў сэнсе, што ў ПК-версіі ты зарабляеш нейкія пункты, але яны нічога не значаць. Gryffindor. А тут реально, ну вось, як бойка паміж гэтымі ёсць нейкая ўнутраная. Will Slytherin hold the House Cup for a 7th consecutive year? О! Hagrid. Hello, Harry. It's me, Hagrid. Good to see you. These are the Hogwarts Castle grounds, and I'm the gamekeeper, of course. You'll need to attend your herbology class. Professor Sprout's in the greenhouse waiting for you. Come round my hut later for tea. I've something to ask you. My hut's in the grounds. Раздолбало просто Хагрида. А, чмурено. Так, знову мені нешта на час по типу забіг. Ну, я так розумію, мені потрібно просто собі шлях заробити з гэтых колон. Ці не обов'язково, можна тільки частково його зробити. Давайте побіжимо. О, блін. А тебе атрымаецца у мяне вось просто так. Мне ж не патрэбна абавязкова увесь шлях рабіць. Угу. Оп, не ў той бок камеру разгарнуў і сам сабе ураніў. Не паспеў. Ды што ты будзеш? Бзда. А, ён можна нават заскачыць. Пашлі бабы збярэм, мы ўсё роўно не паспеем. Альбо... А, на хуткасць гэта я дадатковыя поінты зарабляю. А, зразумеў. Ну, добра, што... Ды, блін. Окей. Слухай. Ты не можаш заскокнуць так просто адразу на самы трэці альбо апошні? Высока скочыш. Harry Potter, you're late for herbology. 5 points from Gryffindor. А не, 5 пунктов забрали. Давайте еще раз попробуем. А чему? Ну, я обираю еще раз. Бабу мне треба збирать знову? Виглядає, що ні. Ну, добре, поїхали. Ось так і будемо. Я мог бы перший навык и не пересовывать. Тут реально только третий потребно.
Harry Potter, I presume. Welcome to Herbology. You're just in time. Good day, students. I'm Professor Sprout. Right, let's learn how to cast an incendio spell. Давай. Watch my wand move around the screen and press the symbols it points to. Complete each sequence 3 times to learn the incendio spell. That's the ticket. Now let's start the lesson. Get ready. That was good. Excellent. Perfect. Добре. Не пам'ятаю, яка міні-гульня мені подобається більше. Мені подобається на ПК, мені подобається більше малювати. Keep trying. Keep trying. That was good. Excellent. Perfect. Well done. You've mastered the incendio spell. Now follow me to learn how to use the incendio spell. Є інцендіо. Зараз ось спалимо. Реманьяками будемо. Let's try the incendio spell to wither a bouncing bulb. Use your wand on the bouncing bulb by the door. Hit the correct symbols and you'll build up enough spell power to affect the bulb. Які символи? Я так розумію, у мене нема можливості по типу шпулятися по усилю, чим я ждаю, тільки на... Ну, як і у першій, і у ПК-версії. Ё-моё. Та ё-моё. Не трималося. Ще раз. Да. Раз, два, три. Дай, блін. Збиває. Раз, два, три. І холера. Це гуня складанее, чим подавалося спочатку. Короче, што я зараз спрабую зрабіць, гэта вось камбінацыю набіраю, калі там кола яшчэ круціцца, мне трэба трапляць правільнай кнопкай у правільную камбінацыю. У правильный час. Блин. Не трымалася. Амаль паспеў. Ну, можна кай ласка яшчэ раз повторыць. Ось, дякую. Инцендио, поехали. Отрымалося. І що, так кожен раз буде? Або вони просто дадуть по типу, оу, інцендіо і поїхали. Херачить. Have you been to Quidditch training yet? Ні, я не був. They're even letting first years train. You should have a go. I hear you're pretty good on a broomstick. Угу. Давайте поучимся еще. Тренировка к квиддичу. Welcome, Mr. Potter. Grab your broomstick and we'll begin the training. Welcome to Quidditch training. Whichever seeker catches the golden snitch scores his team 150 points. Which is why seekers tend to get fouled so much. For your first seeker training, let's practice chasing the snitch. Fly through 10 hoops generated by the golden snitch. Get set. 3, 2, 1. Поехали. Зараз. Вітаю, Люсівел. Блін! Валера, що? Що я роблю? Ні-ні-ні, полетіли за ним. Я зрозумів, вони просто зникають з часом. Not bad at all, Potter. For that performance you've earned bronze wings. Що б гэта не значило? Бронзовые крила отримали. Time for your second seeker training lesson.
You seem to have the hang of chasing the snitch. Now let's see if you're any good at catching it. Now fly through 20 hoops, then hit the cross button when the snitch moves towards your hand. On my mark. Окей. 3, Добре. 2, Рушимося далі. 1. Ага. Давай. Що цікаво, мені занадто хутко рухатися за їм. Ну, такое собі. Мені ліпі сидіти трошки ззаду. Оп, поспів. Отрималося. Один. Я трималася. Зловили. О, 25 пунктів для Гриффіндора. In a Quidditch match, whichever team's seeker catches the golden snitch wins his team 150 points. This often results in that seeker's team winning the match. Now, let's see how you manage catching a snitch while racing against another seeker. Добре. Okay. Зараз нам будуть ще й Ready? перешкоджати. 3, 2, 1. Пройшов, не зауважив навіть. Давай. Я так розумію, що коли я все ж таки не лечу хутка за снічем, то він і сам заповолюється. І коли пізніше з'являється. Оп, отрималося. Excellent. For that performance you've earned gold wings and 25 house points for Gryffindor. Ну, без нас нічого б не трималося. Run along then, Mr. Potter. The Quidditch training doors are always open for you. Гультаюся. У Гриффіндори сидять, нічого не роблять. Ді Герміона чим вона займається в цей момент? Ага, ось захват максимум. Угу. О, Want the password for the portrait, Harry? Bring us blue every flavour beans. так я ж Watch уже... yourself. There are some weird creatures running around out there. Found those blue every flavour beans yet? Так принес же, есть у меня. В чем проблема? Слушайте, я ж принес вам... У меня есть этой бобы, вы что? В чем проблема? Не разумею. My poor kitten has fallen down the well. I can't reach her. Котейка. It's very Ниже. dark down there. Will you help me? If you can find the bottom of the well, you might find her. Ратуем Китю. Побухаем и будем ловить Китю. О! Ви чуєте? Там мяу чуйно. Идем ротовать.
I used to have a puff skein, but Fred and George used it for bludger practice. Puff skeins. Friendly fellas, but they have a large appetite. Hagrid. Угу. А що мені з цим робити? Нехай ходить за мною. А як мені вниз улізти? Що мені робити з этим? Як вирятувати котейку? Макгонагал там внизу. Блін, да і питання би як спуститься-то. Flipendo! Ні? Flipendo! Ось повинна бути вирішена фліпенда. Flipendo! Flipendo! Я шукаю, як у Dark Souls сховані ті самі проходи за стінами. Я їх не бачу. Мгм. Ага, так, це до Хаггарда. Почекай, блін, куди ти There мене? you are. I hope you did well in your herbology class. Harry, can you fetch me some fire seeds from a rare plant in the forest? The plant lives just beyond the Gargoyle Gate. Been some very strange goings on of late. Be careful, Harry. Блін, дякую тобі, Хаггард, відправляй мене у небезпечність. Ага, тут зашивена. А что калі? Я пойду назад, ты огляджу яшчэ лес. Агры такі, ну там, карацей, небяспека. Можешь, калі ласка, мне собрать рэдкія семена, і там вельмі небяспечна. Асабістасці для школьніка. Што гэта я зрабіў? Hello, Harry. Try to grab all the Bertie Bott's beans, but mind the bouncing bulbs. If they bump you, you'll lose some of your beans. Окей. Нейкі сакрэтны ўзровень. Well done, Harry. You collected all the Bertie Bott's beans. You've earned a famous Witches and Wizards card for your troubles. Дякую. А як котейку врятувати? Derwent Shimpling. Угу. Только не говорите мне, что я панувся просто литерально Derwent у... Shimpling. 1912 to present. Ate an entire venomous tentacula for a bet and survived. Though it's still purple. Окей. Добро. Прибавится это. Отчинили книгу. Загрузка. Отчинили книгу 10 у своим покое. Там у башни Гриффиндора. Зачинили книгу. Загрузилися знову. І зараз я ще раз обшукаю. Може я тут... Я зараз, подається, зрозумів, як ховані стіни гэта працюють. Може тут є десь схована стіна. А може просто треба з іншого боку вуглі пройти. Так, кнопку взаємодіяння я зараз натискаю. Виглядає, буцім би ні. Котейка, бачиш, я не веду, як до тебе спуститься. А чому праз низ, про сам Хогвартс 10, там же є спуск до нижніх уровнів? Побегли в лес. Хагрид, ты сам справиться не можешь, тому мы. Out of my way, Harry. There's a huge monster down there. Велизарный монстр. Мы котейку вырутовать бежим. Ну. Пірагат в стіну. Я спробував, пірагата нема. Я спробував за кмёном бить по стене, не атрымліваецца, а вось узаемадзеянне спрацавала.
І то на раптоўнай сцяне, якая там не ў тым месцы была. Апынуўся сакрэтны ўзровень, альбо можа гэта не кнопку ўзаемадзеяння, можа я просто падышоў. Ого, не халеры. Давай. Босс Гаргулья. Музычка з Dark Souls павінна гуляць. Граць. Давай. Курвадик, лётаючы курвадик. Wingardium Leviosa! Давай на место. Оп. А ці... Так, дзверы адчыніліся, а я магу тут нешта зрабіць, не? Ага, тут нельга. Тады толькі ўперад. А, гэта... А, ну зразумеў. Ну выбару няма, трэба ісці наперад. Гэта ёсць гаргулевая брама гаргулей, пра якую гаварыў Хагрид. Я наадварот збіраўся не ісці туды, куды ён мне гаворыць. Там 27% ўжо паказвае, альбо што, альбо нешта... Это я што, палову гульні? Чатыры гульні ўжо прайшоў? Няўжо яна такая кароткая? Я не памятаю, колькі ПК-версія была па памерах. Ну, блин, не верыцца, каб такая маленькая была. Зразумеў. Можна лятаць. Ага. Тут я не падымуся ніяк. Ну, добра. Можна залочыцца, калі ласка, вось, дзякуй. Ага, это не спыніць яго. Добра, чапіся. А, я нічога не магу з гэтым зрабіць. Можа, яго трэба сюды заманіць, па тыпу? Ведаеце, што мне згадалася? Гэта... А, вось ён сеў. Добра. Мне згадалася яшчэ адна крутая гульня. 101 Далмацінец. Старая. Не памятаю, што ў ёй было такого крутога, але чамусьці я ёй заліпаў столькі ж колькі ў Гаррі Поттера. Толькі зараз узгадаў пра яе існаванне. Толькі мне падаецца, там было кіраванне яшчэ горш, чым у Гаррі Поттеры. Так. Давай, качай. Што цікава, кнопкі скоку няма. То бок скок адбываецца аўтаматычна, калі я просто дабегаю да краю чаго заўгодна. Мадагаскары першыя, так. Мадагаскары першыя, каб вы разумелі, я не гуляў. Моя жонка гуляла. І ад яе даведаўся пра існаванне ўвогуле гульняў па Мадагаскару. Не-не-не, ходь за мной. Куды ты там? Ну, ходь за мной. А, ему поесть трэба. Не халера сабе механікі у вас тут. Давай, заткні вось гэтую. А, гэта ж навошта мне тады? Ну, добра. Велізарны, давай. Вось, заскочыў. Чым мне гэта дапамагае? А нічым.
Мне трэба, каб вось гэты велізарны прайшоў далей. Не збіраешься вылазіць сёння? А, яшчэ адзін ёсць. Яшчэ за мною. Покажу табе шлях. Не-не-не, не ясі. Не забей. Ходіся. Ходь за мной. Ну, що ти робиш? Давай, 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 сюди, ну. Ну, ти будеш іти сюди, або ні? Во, отрималося. Угу. Цікаво, колькі ось Гулін увогуле ў той перыяд, яна ж да халеры выходзіла. Літаральна любая рэч, якая выходзіла, любы фільм, адразу атрымлівала гульню сабе. Ну, па тыпу, гэта было нармальна. Гэта і зараз плюс-мінус нармальна, але неяк пакрыху забілі ўжо. Бо выгадней зрабіць нейкую проста нармальную гульню, паўнавартасную, у сусвеце, чым проста гульню па матывах. Але можа я зараз гавару гэта і я не ўлічваю дзіцячыя нейкія па тыпу франшызы. Таму што там дзіцям прадаваць усё яшчэ выгадна, мне падаецца. Я не ведаю, той же Little Pony, мне падаецца, гэта з таго ж ракурсу. Насамрэч, я учора вырубіў узнагароды і не ўключыў іх назад, зараз ужо на месцы, так праверыў. О, я на ўвадзе. Не падай. Звычайны такі лес, ведаеце, лава, вось гэта ўсё. У школе. Тады іх анамальная колькасць выходзіла. Так, літаральна любая франшыза. Гэта было абавязкова па тыпу як частка бюджэту на фільм. Эй, гары. Купіць па лаве хадзіць. Ну, що ти робиш? Ну і гэта як па тыпу з дзіцячымі франшызамі звычайна разлічваюць, што сам фільм робіцца, ну, некаторыя франшызы так распрацоўваліся, каб іх было лепей потым прадаваць фігуркі, бо фігуркі больш за ўсё даюць грошай. Ну. Да я ж націскаю раней. Гук такой, быццам бы я спазняюсь на паўгадзіны. Так, дадзім яму прайграць. Да. Я натискаю 10 за секунду до гэта и все равно не трапляю. Да и... Кабзда. Бачите, гэта кола, якое круціцца, вось адзінае. Мне трэба, калі на яго кнопка трапляе, то такую кнопку і націснуць. Калі я памыляюся, націскаю не тую, то мне скідваюцца пункты. Калі я затрымліваюся проста на хоць штосьці, яна таксама скідваецца. Адзін пункт. І справа яшчэ ў тым, што мне трэба націскаць па тыпу за 10 секунду да таго, як яно ў кола трапіць, каб яно попадала. Бо калі яно па часу подать ровно, то яно не залічвае. Ага, і там яшчэ іншы символ.
Мы тут надолго. Угу, отрымалася. Ну все, шаг назад. Насенне гэтае прынясем Хаграду. Ён будзе задаволены. Дракона свайго вырошчваць. О, і спойлеры. Спойлеры. Старыя QTE брутальныя. Адна з тых гульняў, якой я полюбіў QTE, ну як полюбіў, просто было вельмі круто. Гэта было... забыўся, як называецца. Гульня From Software, ад стваральнікаў Dark Souls. Гульня пра ніндзя. Даволі крутая, у некаторым сэнсе, за сваіх адбітых QTE. Унікальных, але прыкалдасна. Каб я ўзгадаў назву яшчэ, нінджа штосьці будзе. Блін, я не ўпэўнена. Не ўпэўнена, якая назва дакладна ў яе. Трэба шукаць. Там прыкалдасныя QTE-шкі былі. Але там яшчэ епік зашкальваў проста касмічны пад гэтыя QTE. Что это за пицца? Я не зразумеў. А дзе гэта, аж куды гэта вядзе? Пачакайце-ка. Давайте я скажу яшчэ раз. Уверх. Няўжо я тут праходзіў? Так, я, атрымліваецца, тут праходзіў. Можа, затрындзеўся, не заўважыў. Альбо не, альбо гэта... Ну так, гэта я адсюль прыйшоў. Тут дзіўненька. Flipendo. Flipendo! Пранізія секіру. Не, гэта па тыпу альбо да першага Dark Souls, альбо пасля першага Dark Souls, прыкладна плюс-мінус адзін перыяд часу. У іх выходзіў. Там па тыпу ніндзя ў сучаснасці. Там барацьба з зомбі і знішчэнне мегавіруса, па тыпу як Resident Evil, сумяшчэнне адразу Resident Evil і Ninja Gaiden. Нешта такое па тыпу. Слэшер яшчэ. І Devil May Cry такі, баёўка пад стиль. Hello, you're a Gryffindor student, aren't you? Nice to see a new face. If you want to proceed, you'll need to know my password. Блін, ну я настолькі бентежить, як там называлася, не дайте мне. Ага, пароль я так само подкормлю. Давайте я хотенько гляну, а то я не памятаю, про что я говорю. From Software. Вики. Где там спис гуляных? Armored Core, Spriggan, Internal Ring, Evergrace, Armored Core. Это все не тое. 2003 так само рановато яшчэ. Armored Core розныя, Enchanted Arms. Ну, Armored Core 2007 уже ближэй. Ninja Blade, вось як называется. Выходзіла ў адзін год з Demon's Souls. Яшчэ да першага Dark Souls. Ninja Blade называецца. Але я зараз... Так, нічога падобнага больш няма? 11, 12... Ну так, гэта павінна быць яна. Больш нічога падыходзячага нават і блізка няма. Ninja Blade. Так, гэта 100% яна.
Ось. Прикалдесная гульня. Парве вам дупу. Яна вельмі складана. Ну, як і вельмі складаная. Зараз па мерках ужо не так, але ў свой час яна літаральна вось як і Demon Souls вельмі з падвышанай складанасцю. Now I can show you what I need them for, but it's our secret, mind you. Come on inside, Harry. Wipe your feet now. Ну, што вы асуджаеце, Гары? Ну, падабаецца яму глядзець. Воєрысты. Welcome to my home, Harry. It's small, but still roomier than your Зато тут стары будзе сваё яйка паказваць зараз хлопчыку. man in the Hogshead pub. It's a dragon egg. I need some Говорить памерам з драконом. that last burst of heat to Не давай я force себе, it тобі, out. Гары, я свого дракона покажу. Put them in the fire, Harry. You've done it, Harry. It's hatching. Up you come, me beauty. Ain't he lovely? I'll call him Norbert. He's a Norwegian ridgeback, you know. Harry, you're a true friend. I want you to have this book. Quidditch through the Потримай ages. гэтую кнігу. І потримай майго дракона яшчэ. Осторожно, гэты дракон можа дыхаць агнём. Norbert his first feed soon. I'll see you later, Harry. Thanks again. Вітаю, богема. У нас тут толькі што Хагрид паказваў свайго дракона Гаррі Поттеру. У прыватнасці. Так, давайте захаваемся. Мне паказвае, вось зараз яшчэ раз захаваемся, яшчэ раз паглядзім. Мне паказвае колькі адсоткаў? 34%. Только не говорите мне, что это 34% гульні. Няўжо так хутка? Няўжо яна такая маленькая? Няўжо ПК-версія реально больш, чым гэта? Просто тут ёсць момант таго, што можна Хогвартс даследаваць. У ПК-версіі такога не было магчыма зрабіць. Follow me, Harry. You'll never guess what I've found. Што ж ты знайшоў такое? Ну добра, пабег па сваіх справах. Ронаўскіх. Няхай ён там яшчэ пабудзе, я гляджуся. Ага, нічого тут няма. Ну што там, Рон, паказвай. У тебе таксама ёсць драконы, якія вы зараз мне паказаць? This is the entrance to the Quidditch pitch. But first years like us aren't allowed to play. I hear they make exceptions sometimes though, but only if you are very, very good. Here comes Neville. He looks quite upset. Best go and see what he wants. Malfoy stole my Remembrall. Гэта твар. I need the Remembrall to find my toad. Please help me. Come on, I'll show you where he went. So Longbottom has gone snivelling to you, and you Ja, no want to me tu się to popatrzę, remove Nika, his i darmo. precious Remembrall. I think I'll leave it somewhere for Longbottom to collect. How about up a tree? Think you can catch me? Come on then, Potter. And you better watch out for my bludgers. Так, подлетаем и стукаем. Оп. Давай, хутчэй, хутчэй. Ха-ха-ха-ха. Наблюдается, это один из гук, литерально один и той же на что ПК-версию, что гэтую версию. Записаны. О, як тут вузенько. Нормальный круиз-контроль. Это складано мне тут носить влево-вправо.
Ау! Здоров'я амаль скончилося. Ау. Оп. Трапив у штану. Ау. Можна, коли ласка, здоров'я не квартать? Йость. You damaged my broomstick, Potter! Here, take this stupid thing. I've no use for it. Я стукнул мою любимую голову об эту нелюбимую стену. Невіл, тримай, это твоє. Thanks, Harry. Вартує, гэта не вырытуе, але хоць нешта табе тебе будзе. Я пра свой твар маўчу. I remember now. I left Trevor near the herbology class. There are plants there that eat toads. Mr. Potter, I'm Professor McGonagall, Deputy Headmistress of Hogwarts and Head of Gryffindor House. Although I do not approve of your chasing Malfoy about, I'll admit you have remarkable talent on a broomstick. Ordinarily, first-year students may not compete in Quidditch. In your case, we might overlook that rule. Hurry along to the Quidditch pitch. Your first match against Hufflepuff is about to start. Літаральні слови. Слухай, ну, карацей, ми, звичайно, не допушаємо до спаборніцтва першогодок, але ти ведаєш, зараз матч починається, ось карацей, іди, матч зараз почнеться. Ти будеш удзельнічаць. I just wanted to wish you good luck, Harry. Вось гэта кар'ерны рост. Everyone's talking about you becoming a seeker, Harry. Why, you're the youngest seeker at Hogwarts in a century. As soon as I heard, I rushed down from my hut to give you big congratulations. I know you'll catch the snitch first, I just know it. Окей. Будем з Хафлпафом змагатися. Welcome to Quidditch! I'm your commentator, Lee Jordan! Ось гэта дакладна запісана яшчэ і для ПК-версіі. Chaser throw the quaffle and try to put it through the hoops to score. Watch out for the bludgers. These are charm balls that can knock you off your broomstick. 2 meters of each team try to keep them away. Gryffindor's new team seeker is Harry Potter. It's his job to find and catch the golden snitch. Remember when the snitch appears, Калі яшчэ шмат персанажаў, зусім ламаюцца палігоны. Here comes Potter! A glint of gold! Is that the snitch? Potter's seen the snitch! Yeah! Potter's moving in for the kill! Ловим. Harry Potter closes in on the snitch! Wonderful! Легко. Такое что просто. Нічого складаного в этом вашій справі нема. Here comes the Hufflepuff Seeker! Ну и что, а коли мне ловить? Добро. Не дают мне ловить. Amazing skill! And near Mr. Potter! Look at Potter go! Я не ведаю, я не веду, ці перемагаю, я ці ні, як ви розуміли. Potter is so close! Potter takes the lead! Ah! Ага, наприклад. Ну, не ведаю. That was close! А, заносить. Here comes a bludger! And near Mr. Potter! Ага, Potter's going ловим. for it! Я не отримався. Ловим. Есть. Good catch! Potter has the snitch!
Вельмі нагадвае футбол, згодны. Квадратныя людзі сядзяць яшчэ, назіраюць за гэтым усім. Наколькі памятаю, мне больш спадабаліся. Ну, гэта зразумела, што з разрывам вялікім, але ў першым Гаррі Потары мне тады палёт на метле больш спадабаліся. Mr. Potter. Remember my name. It's Professor Snape. Професор And Снейп. I know all about you, boy. Is that a library book in your grimy little hand? Library books, by definition, are not to be taken from the library. I'll just confiscate that, thank you. Я скріншотики роблю. As soon as my missing sloth brain is recovered, we'll start the first potions lesson. Як потрапало життям Северуса Снейпа. Hey, it's a piece of a map. Hold on. This is Fred and George's handiwork. The map shows there is a forgotten area around here. I wonder if it could be behind that old rusty door. The map says there is a magic word to open the door. Well, here goes. Alohomora. Ще куплено. Наратор сказав, що Поттер зловив сніше, чим хлопець продає I've opened зловив. that rusty door. Ну, блін, Come просунули on. одразу ж Let's нас see where it у те саме на матч. Одразу ж перемогу нам зробили. Все куплено. Так. А що ми тут робимо? Wow, I'll bet this is where my brothers have hidden the sloth brain that Snape's after. Let's split up and have a look about. Добре, я тільки перед цим заховаюся. І біги наперед. Куди мені тут? Ти? Venomous tentacular. Beware. Hagrid. Де? А, у тому напрямку? Ні, давайте. А, то бок по гэтай версіі мы самі папёрліся ў лес, альбо што? Hey, here's some puffer pods. They're great fun to throw about. I hear they make trolls sneeze too. Навошта яны патрэбны? Pufferpod patch. Good fun to throw around. Hagrid. Окей, будем кидаться. Не зразумела навошта? Берем. То есть ожидаем, мне тут патроночек есть. Ау, ау, ау. Мне ж не допомогло. Я не ведаю, что я роблю. О, інцендіо, тільки шансову. А, блін. Самая складана абзда. А, ну і наступна спроба, тільки після того, як я його знову вироблю. А, почекайте-ка, я что, неужели я выключил Подавалася я гук узнагарод вяртаў назад. Чаму я не чую? Дзіўна, але орца я не чуў. Дзякуй вялікі за стрэй, багема. Так. Гук быў? Дзіўна, што не ў мяне. Дайте я яшчэ спрабую, і потом з наладу яшчэ раз пагляджу алёрта. Ого, не ўжо.
Вельмі хутенька нешта атрымалася. Так, але ж бабы, што мне з імі рабіць-то? Ды Джордж ужо не прымаюць іх. Так, давайте-ка я гук. Праверю зараз, ці ўсё ў парадку, бо мне ў навушнікі не пайшло. Так. Вось налады, і ў мяне павінна быць чуйна гэта. А я не чуў. Дзіўна. Можа, не заўважыў. Можа, бы не заўважыў. Добра. Што у нас тут яшчэ? Рон, што нам рабіць? Што мы тут робім, Рон? Бруклин Патч. Давайте пойдем. Poor clumps. Only approach with a Wingardium Leviosa spell. Hagrid. Окей, на во што? Wingardium Leviosa! Што я зараз павінен рабіць? Окей. Wingardium Ну, бабов мы Leviosa! зберем, але ж... Добра. Яхай будзе. Давай сюди. Ай! Чіпляються до мене. Wingardium Leviosa! Давай, виривайся. Оп. Отчепися. Wingardium Leviosa! Ну, добра. Собрали бабов, далее идем. Не упомню, на что я тут. І музычки не хапае, вось. Чаго, гэта музычки не хапае. Мозг слота? Ну, слот гэта по типу лінівець. Окей. А во што? Я нешта зусім згубіўся. Ну, добра. 15 грибов. Да не, яны ж на место вяртаюцца, з імі ўсё ў парадку. А вось з маімі мозгамі не ў парадку. Што я раблю тут? О! Букля, якая побачила нешта. Harry, meet me in the dungeons. Your friend, Hermione. Добра, Герміона кліче нас у падзямелле. Great, you found the sloth brain. Let's go back to Hogwarts. The race for the Лёхи. house continues. Свае. Герміонаўскія. Один дракона показывае, другая у Лёхі кліча. Мы ж перамагаем, так? Мы ж павінны перамагаць. Мы да халеры там зарабілі. Slytherin. Gryffindor. Трошки павінно быць менш. Gryffindor are in the lead. А не, ўсё роўна, мы ў папярэдні раз дастаткова шмат зарабілі. Race for Пунктаў. House is heating up. Чым зараз пень будзе думаць. Гэта былі маі мазгі, я не разумею, навошта я гэта зарабіў. Так, пабег ён. Трэба. Можна зайсці яшчэ паглядзець. Так, гэта партрэт? Трэба знайсці гэтага. Братоў. Фрэда і Джорджа. Можа зараз яны нам дадуць пароль ад партрэта. Бо я не вельмі разумею, які момант павінен у іх з'яўляцца ён. Caput Draconis! А типу яны гаварылі, што дай нам бабы, мы табе дадзім пароль. Колькі гэтых бабоў для гэтага патрэбна было сабраць, невядома. Кого тут няма? О, Have вы. you got those Bertie Bott's every flavour beans? They're earwax flavour, yellow in colour. Так, у мяне ёсць. Што мне з гэтым зрабіць-то? Have you got those Bertie Bott's? Я не разумею, я павінен нешта зрабіць яшчэ дадатковае. Што?
Як вам отдать гэтыя бабы? Have Я you уже got those кнопки Bertie понатискал. Нават за краном паспробовал шпульнуть у іх. Пофиг ему. Ара не толькі пінае бегае па лесе грыбы, ён яшчэ і мазгі ў когосьці забірае. Так, ачкі зарабляюць. Просто астатнія не разбіраюцца. Мы вось адзін на ўвесь факультэт цягнем. Ачыняецца меню? Не, а якое меню? Давай-ка я пабягу назад. Wingardium Leviosa! Ось, 5 балаў Гриффіндору атрымалі. Вось так, зарабляць трэба. Печку паставілі. Caput Draconis! Зараз я яшчэ раз падыйду, яны такі па тыпу: о, ты сабраў бабы? І ўсё, і на гэтым размова скончваецца. У мяне 37 бабоў. Вось. Have you got those Bertie Bott's every flavour Я beans? нічога не кранаю They're зараз. earwax flavour, yellow in colour. Канец. На гэтым скончваецца. Я не ведаю, чаму яны мне не даюць пароля свайго. А то я бабы, блин, збіраю для іх. Навошта? Я думаю, у мяне просто недастаткова, але зараз я ўпэўнены, што павінна быць. Графондор. Тая самая гульня, у якой графон просто забівае. Не, ва ўсіх гульнях PS1 было такое. Я ўжо распавядаў пачатку стрыма, адкуль гэта расце. Такая праблема. Але ёсць яшчэ некалькі праблемаў. Let's go and give Snape his missing potion ingredient. We'll be in big trouble if he catches us here. He'll think we're the ones who stole it. Напрыклад, фільтрацыя тэкстур. Тое, што вось яна такая зерністая і не было магчымасці ў PlayStation 1 таксама яшчэ ў фільтрацыі, у саміх тэкстурах яшчэ, акрамя таго, што яны вось так дрыгаюцца, і тое, што я паказваў прыклад з прасвечаннем. Ну, зараз трэба пашукаць яшчэ, каб прасвечвалася адзін аб'ект скрозь другі з асабістасцей. Ёсць яшчэ адсутнасць фільтрацыі тэкстуры, і яна сама па сабе атрымліваецца такой зерністай. І ёсць яшчэ шмат абмежаванняў, які ёсць у PS1. Таму тое, што яны выжималі, гэта літаральна, ну, мае. Без таго, што было. Блин, звычайно такі: о, у мяне шмат спраў. Гары, ведаеш што? Оу, я пайшоў. Та шмат спраў. Не, мне падаецца, за Герміонай все равно патрэбна схадзіць. Potter has found the sloth brain. Was it clever hunting or a thief's guilty conscience? So where was it, Potter? Within your own head? Bring it to class. Трэба просто было ім паказваць свае мазгі, якія знайшлі ў лесе. То есть прыбіральны настрой. Мне падаецца, да гэтай сцэны недалёка, але яшчэ яна не наступіла. Хаця, халяра яго ведае. Окей. Так. Я могу забрать там вось рэчы? Я не ведаю, што там у версіі. Падаецца, не могу, так? Ага, бабы могуць выпасць, але я іх сабраць не змагу. Падаецца, я сам сабе зламаў. Эй, ты дзе? Во, близнецы зноў. Heading for potions class, Harry. Don't be late. Snape's a royal pain. He's always looking for an excuse to take house points away from Gryffindor.
We need green every flavour beans for our next experiment. You know, the troll bogey ones. Блін, я Bring us вам the принесу, beans, яка and розниця, ви ж we'll мені give you the нічого не password to продаєте the за це. portrait. Ну ось, портрет ёсць. Бабы нават калі будуць, ім будзе пофіг. Так. Не, нічого тут нема. Ні халер у вас подзямелі гэтыя. О, Герміона, At вітаю. last, Harry! Без I огра. have an idea where the stolen object from Gringotts may be. But we'll have to attend Potion's class first. Не Come огра, on, трудно. Harry. We don't want to keep Snape waiting. Не, нехай почекає. Блін. О, можна пойти по своїх справах. Пан чекає яще. Будемо шукати кота. Professor Quirrell placed these platforms to test his students, but I can't figure out how to get at them. I think I need to attend the Defense Against the Dark Arts class before I can stand on them. Окей, добре. Значить, у нас так само не тримається. Треба ще пройти клас. А тут у нас... Ага, зачинено, покуль ще не ведаємо. Ну добре, тоді пойшли до Снейпа. Самое неподобное на себе, так это ж букля перемагає. Там яна літеральна квадратная. Now pay attention, Potter. To mix a Wiggenweld potion, first activate the cauldron. Активируйте его. Окей. Then you have to press the 3 symbols indicated until the cauldron fills. If you manage to fill your cauldron, which I doubt, you'll be able to activate the cauldron to retrieve the potion. Your turn, Potter. Активируйте. Котел. Пожалуйста, Поттер. Мне падаецца, ніякай міні-гульні у ПК-версіі з зельямі не было ўвогуле. Это круто. Good enough. Only a fool would expect better. Potter, I've never seen such pathetic work. Go fetch the jar of fireflies from the adjoining room. Фигура. Купишь? Добро. Полетели вниз. Вол, де мать його морд. Ну все, так, гісторыя конец, імовер. Не, калі назіраць, ну, калі сапраўдна там адсотак паказваецца актуальны, то мы можам... А не, ну за стрым мы дакладна не пройдзем, але, ну, по тыпу, за 2 магчыма. Эй. Это маленькие тролли? А, і що гэта робіць? Яка розніца? Добра, зараз їм. Я не пам'ятаю, що я роблю. Ей, ти, ходь сюди. Блін, мені придеться зараз помру. Ну? Нам подкидывай трошечки эту железную
Решетку. Ну, ты что будешь робить? Подходи. Подходь, подходь. Давай. Не тою. Блин. Что за капздец? Что я повинен зробить-то? Перший раз помер. Мне падаецца, я павінен скінуць іх уніз вось праз гэтыя рашоткі. Але яны літаральна не вельмі жадаюць туды ляцець. Там нейкія асабіста ў іх трапіць патрэбна. Я не чую, блин, этой лёрца. Карнейкай зноў. Юкалэлі, дзякую вялікі 9500 уходзіць ад смока. Можа трэба падкідваць перад тым, як яны прыбягуць, каб яны зваліліся. Да яны спыняюцца, то бок зараз ён там стаіць. А, вось зараз ён праваліўся. Атрымалася. А, ну то бок трэба, каб ён за мной не ганяўся, просто падгадаць момант. Зразумеў, усё. Просто калі з ім змагаешся, ён ходзіць неяк крыва. Просто чаканне. Вось, ніякай магіі. Уляцеў. Harry, it's me, Raymond. О, Can you see my kitten? I hear Котейка. her down there meowing. Зараз врятуємо. Каб я веду, де вона. О, чу. Добре. Ау. А тут кетчапитесь. А где? А, вось. Пошли. Идем, покуль нас пацуки не съели. О, прямо в пацушка. Итя. Где-то там. Но я ж не бачу. Это літаральна зусім кацяня. Рэймонд? Гэта не важна, у яго ёсць кацяня. Пофіг на тое, хто ён там, кім ён там з'яўляецца. Стаіць там зверху. Ну, идем. Там со мной. Что мне дали рыбить? Рэймонд, говори. Wingardium Leviosa. Давай достаем. Thanks, Harry. Here's a famous witches and wizards card for you. Не, нехай вода кедавра створить. Да гэта ж толькі першы год. Edgar Struber. Это ж вядома, што на першым годзе не будзе. Будзе на другім. Edgar Struber, 1703 to 1798, inventor of the sneakoscope. На другім годзе еще раз пойдуть. Все докладно повинно быть у других год. Окей. Тому хто спить. Не будем перешкоджать. Що мені потрібно робити за этим?
Зрозумів. Во, есть. Блин, у меня здоровье, молю, сейчас кончилось. Чекайте-ка, что там сверху? Не видається там мавпа на двері? Ні? Окей. Да ні, здоров'я у мене вже починало скончуватися трохи раніше. Це вже. Що засталося? Що повинен тут робити? Ну-ка. Ага, це їх спиняє. Не допомагає насамреч. І... Так ладно, я помру тут. Тихо, разим. Просто перескочим. Неблаго отрымливается, я скажу. Во, жаба. О, блин. Когда? Я ще живий? Як так? Это ненадолго. Это доклад ненадолго. А може пошкодження я отримав так, я бачив. Просто що у мене, в принципі, не тільки шмат здоров'я було, коли я заходив в покой. А, тобто я це все повинен повторити зараз. Добре. Повторим. Я не упевнений, на що я гэтай бабы збіраю. Близнецам то все равно пофиг то, что я их збираю. Я не разумею, что я так не так роблю. Блин. У гульні нема такого розуміння, як скок, тобто як скоки не контролюю. Ви розуміли, я просто підбігаю до краю і яно само. І все на гэтым. Автоматично відбувається. Оп. Отрималося. Ну. Забить цену вирішив. Зараз за бабами. А, почекайте-ка. Там дернуться за этой рычаг, і тільки тоді можна вже бігти назад. Може мало бабов збираю? Може. Але подається, що нормально. Повинна хапати. У конце буде сцена після титру, коли баби збереш. Так мені яны говорять, що за баби мені відчинять портрети. Скажуть пароль від портретів. Кожен раз потребують різні типи бабов. Ось. Атрымліваецца, што мне іх трэба сабраць, мне трэба аддаць іх, і яны нават гавораць, але нічога не адбываецца. О, прынясі нам просто бабоў, яны не гавораць колькі. Тут літаральна троль спіць? Абзда. Чараўніцкі скам. Вельмі нагадвае. Ключ у клеткі. Нешта пайшло ў гэтым каралеўстве не так. Давайте пакраху тут. За бабами.
пакуль ён спіць. Галоўнае, каб не заўважылі. Не казалі могу таку здаваць? Не. Што гэта нам дасць? Ага. Это будзе шлях уверх, і нам гэты ключ патрэбны, каб адчыніць там. Добра. А ключ як забраць? Оу. Эй, то що робиш? А. Окей, за один удар забиваю. Може мені треба флімпеннуть гэтую клетку? Це Вінгардіум мелі гэтую левіосу. Побегли. Оп. Побегли отсюда. О, блин, яшчэ. Развялося у вас. Оп. Давай. Чакаем яго. Пакуль потусить. Давай. Я тебе покажу новое место. Ты ніколи там не был. Давай. Оп. І навошта яны мне? А, так, мяне ж Снейп паспытаў, калі я іх прынёс. Это месца, дакладная сцяна схаваная з Dark Souls, не? Каму не? Давай чыняйся. Тады ты. Яшчэ не. I wasn't expecting you back so soon. Give me those fireflies. Now leave me in peace, Potter. Your defense against the dark arts class with Professor Quirrell is about to start, and you're already... Ну добре, я думав, я здимі мінус мільйон поінтів з Гриффіндора. Гранатомета не знайшов. Ну ось. Неудалый чародей таки. Угу, это вообще тут. Так, каб туды паспець, паскакаць трэба будзе па гэтых кнігах, так? Можа трэба проста выгадаць момант, калі нават гэта магчыма. Чакаем. Вось, побегли. А, блин. Ну, ары.
Эх, таймер. Калі не зробім падчас, то мы страцім поінты для нашага дома. Калі паспеем? Вось. Добра. Калі паспеем, то атрымаем. Ну, кніга. Давай. Я так разумею, гэта не адзін пакой. Ну, гары, што робіш? Угу, ці атрымаецца ў мяне? Оп, атрымалася. Блин, там яшчэ бабы ёсць унізе. Хай з імі. Там усяго 3 там іх. Welcome, young Mr. Potter. To Defense Against Dark Arts, you're just in time. Gather round, class. I'm Квірл так само життя пошкодило. And this is your Defense Against the Dark Arts lesson. You may begin, Harry. Today we'll learn a most powerful spell, Verdimillious. Get ready. That was good. Excellent. Perfect. Concentration, please. It's going to get difficult. Oh dear. Keep trying. Oh dear. That was good. Excellent. Perfect. Watch out for this one. Not good. That was good. Магія. Вось гэта заклёны пайшлі. Perfect. You may now enter the chamber one at a time to practice the Verdimillious spell. Каб гэта заклён не быў. Чамусьці навучыў, но не ведаем чаму. Let's see how you defend yourself against the dark arts. First, cast your Verdimillious spell toward the darkness. Observe how the Verdimillious spell flares, forcing back the darkness, lighting the path across. Follow the path quickly, as your spell will only hold off the darkness for a brief time. Good luck, young wizard. Окей. Verdimillious! Знов міні-гуля буде, так? А ні, усё в порядку. Impressive. 5 points to Gryffindor. Harry, I've been waiting for Усё? ages. Конец Do you міні-гульні з remember этим. that Dumbledore said that the upper castle is out of bounds to all students? That must be where the stolen object is. Let's split up and look for a way up there. Good luck, Harry. Які скрадені об'єкти? Його ж ніхто не скрав. Неяк хутка я наскочу по сюжетах. То есть магчымасць вось якраз падсвяціць локацыю. Verdimillious! Яна такая, куди яна падзела Герміону, так? Нейкая невядомая дзяўчынка, яна кажа не пра нейкі скрадзены аб'ект. Ага, блин, мне што, трэба яго аднаўляць? Verdimillious! Блин, не падабраў бок. Зараз пачакаем. І зноў. Эй, я... Сур'ёзна? Бо я з гэтай дыстанцыі не магу проста ўзяць і заклёну выкарыстаць. Адсюль? Не, таксама не. Блин. Verdimillious! Так,
так само не тримається нічого зараз. Блін. Може я можу його зарядити? Чи це все ні, але чому спробувати, правильно? Не можу. Так, собрали. Але гэта яшчэ не конец. Цікава, што я не магу дацягнуцца просто вось. І два бабы не да мяне ўвогуле. Камера ўвогуле кабзда. Каб вы разумелі, я кантролюю камеру двумя куркамі на геймпадзе. Не? Окей, цікаво. Вельми цікаве місце. Гэта не по основному сюжету, але куды я іду? По адчуваннях? Каб не абмежаванне PS1? Что у нас тут? Ага, каваны ўзровень. Каб не абмежаванне PS1, хутчэй за ўсё гэта ў гэтую гульню насамрэч кінуто больш грошай, чым ПК-версію, нягледзячы на тое, што хутчэй за ўсё яна па памерах менш. Бо калі верыць захаванню, то ў нас уже амаль палова гульні пройдзена. Амаль, там прыкладна 40% у нас зараз. Я не прочитал, что я повинен зробить тут. Давай. Блин, ну куда ты пошел? Вертайся. Ну? Херня, гори. Хто так за клюну пошпуляю? Усё, захрас. Можна перестартануть його, будь ласка? Ех. Не тримається, ні халери. Ну і тут так само вже все поламав. Нельга сцена, ну блин, там я не жадал до сцяны рухать нават. У Сакабане, звычайна, кіраванне больш зручнае. Там літаральна я просто под вуглом націснуў, і он такі, не, вось зараз. Халера. Ну нічога, зараз зробім. Вось гэта мы прадзяўбалі, але её можна яшчэ выправіць, напрыклад. Низ там і ўлява павесці. А вось гэта ўжо зламалі, усё. На зусім. Set the cauldrons for you, Harry? Давай, будь ласка. Hello, Harry. I've got a bit of fun for you. Так. Так. Почекай-ка. Наоборот. Ось так, і все равно уніз за це потрібно. Гэта ў бок пайшоў. Сакабан гэта заклён. Вельмі моцны. Есть яшчэ павелічаная версія Сакабан Максимус. Expectus Сакабанус. Блин, давай. Есть.
Well done, Harry. You've pushed all the cauldrons Це into their кабаном correct служить places. очень небезпечно. Here's a Добре, famous є witches and безпечний wizards варіант з card for кабаном. your efforts. Експекто з кабаном. Це спеціально безпечний варіант. Такий, дитячий варіант. Godric Gryffindor. Для усієї сім'ї. Godric Gryffindor, medieval, dates unknown. Co-founder of Hogwarts, gave his name to one of the 4 Hogwarts houses. Окей, дякую. Так, він подобний на Артеса. До такого моменту, як він скурвився. Не упади. Осторожно. Тут так само буде сховано узровень? Так, тут так само був сховано узровень. Hello, Harry. I've got a bit of fun for you. Within the time limit, use your knockback jinx to push the... If you get... Ага. Так само за кабан. Да і ось прикладно така ж халера і там відбулася. І в той бок пошло. Добре. Я это не допихав. Well done, Harry. You've pushed all... Угу, ще одна картка. Та дотримується тут у версії так само схований проход. Угу. Hello, Harry. Within the time limit, use your... А ці гэта не той, які ўжо рабіў, не? Не, трохи адрозніваюцца, так, усё добра. Ну, давай. Дякую, Рікі. 2500 відправляється на завонки з Джорні. І я зараз почув, але гук був зламаний просто ущент. Я сподіваюся, для вас він був нормальним. Не был? Добро. Главное, чтобы для вас было нормально уже. Мне не переживу, что он гличить моцно. Here's a famous witches and wizards card for your efforts. Дренчить все ж таки. Окей. Ну, холера, я не ведаю. Чамусьці ў апошнім, для тых, хто не ведаю, апошнім часам нешта з'явілася. Гэта яно так гучыць для мяне нават на старонке з узнагародамі, ну, то бок, з якой я забіраю. Можа, трэба яе перазабраць з твіча. Новую нейку паспытаць яго старонку, каб ён мне даў на алёрце, бо гэта літаральна так, як яны гучаць для мяне. На халер нам гэтыя карткі, ну, як калекцыёнкі. Для сюжэткі дакладна не патрэбна. Я ўвогуле не пэўнены, чаму я не магу... Блін. Не, атрымаецца ў гэты раз. Бабы ты ў версіі, хутчэй за ўсё, не атрымаю. Зараз гэты праход яшчэ паглядзім.
Окей. Що у вас там відбувається? Someone has been casting spells of the dark arts, Harry. It's all very peculiar, I must say. The exit to the dungeons is blocked by a horrendous set of curses. Dark arts magic, I'm sure. There are 4 curses and each must be dispelled before the door will unlock. The actual curses are hidden around the dungeon. Once found, use your knockback jinx to dispel them. Окей, зрозумів. Пішли шукати прокльони ГТ. А, ми навіть вивести отсюда не можемо. Поки це не зробимо. Ось зараз, коли ми це все перебили. Гуня, кольки зосталося? Я ще, вот, ось 48% показує. На гэтым захаванні. Добро. Куди поскакав? Вертайся. О, Півз, вітаю. Пригожу які. Ви поглядите на його. Young Potter, you're ugly, but what can we do? Everyone says you belong in a zoo. If you look in a mirror, it surely will crack. The best thing to do is wear a nice sack. Це Півз, так. А кілька пам'ятаю, вже Півза не було у фільмі, так? Так, його прибрали у фільмі. І навогуле фільм не глядели. Гульні, обидві гульні, як для компа, так і для PlayStation 1 распрацоўваліся паралельна з фільмом. У іх быў толькі гэты, ну, сама кніга і гайдлайны ад Warner Bros., што яны жадаюць бачыць у гульні. Ось, больш нічога ў іх не было. А наконт Півза, ну, його ж не було у фільмі, так? Навіть у першій частці, його ні разу не показували. Бо про його навіть не даю, що просто забили, а його просто і не було. Добре. 5 пунктів. Ніка... Нечто дивный покой. Зачем дивно? Ну, добре. Тут у версії баби яшчэ ёсць. Я не ведаю, куды тут ісці, бо месца літаральна шмат. Вось гэта куды прывядзе. Не было, я нават не ведаю, хто гэта. Карацей, гэта мясцовы полтергейст. Ён час ад часу рухае сюжэт нават наперад. То бок, ну, ён не просто... Ён замяняемы персонаж, але некаторыя сцэны насамрэч менш маюць сэнса ў фільме. Толькі з-за таго, што адсутнічае вось гэты парушальнік спакою. Так. Добра, гэта праклён гэты. Знайдзе адзін з праклёнаў з дзвярэй. Засталося яшчэ 3. Добра, я подумаў, гэта праход. Уніз просто.
Ще ось тут проход бачив. Угу. Оу, тільки не вниз. Давай ось тут застанемося. І благо. Думка так зараблять. Він як Драко Малфой, тільки з прозрістю 50%. Ні, він сябар, він як Уізлі і Малфой одразу. Я маю на увазі братов Уізлі. Плюс Драко Малфой, ось ця комбінація. А так, прикладно так, і подобно. Так, колея. Главное, не померьте. Ага, тут мене чекає сябар. Та як тут добре себе відчуваєш? Ага, розумів. Ось як треба очки заробляти у Хогвартсі. Бігаєш, лупиш доспехи. Так, а як забратися-то? Та буде працювати вверх? Ага, працює. Угу. А це не працює. Добре. Може я не... Я ж не доскочу тут ніде. Ай, куди ти? Раусян. Во, добре. Тут мы уже оглядели, вертаемся назад. І мені цікаво. А де ще можуть бути ці прокльони? Про эту дверь мы доклад не проходили. Не то. О, дверь як савана. Тихонько, тихонько. Ось он. А застався тільки опошній прокльон. І гульня така, ну ти пройшов маль гульню. Сколько там? Мне пытается отсоток не изменяется за то, что я роблю, в угле это додатковая речь. Угу, 48, так. Бихолдер. Так, подобно. Бочка. Один глядіть. А ви що? Черепашки, які пукають полум'ям. Все нормально. Пойду у двери. Не пойду до черепах. Блін, капець. Я кожен раз сподіваюся, що коли я чиню двері, там буде... Ой, блін. Маль упав. Там буде по типу невеличкі покої, або нечто такое. А тут кожен раз отчиняешь, и такое отчувание, что места становится только больше. Блин. Добре, про черепах пойдем. Бля, разъем.
О, тут слизкая, я падаю. Я реально катаюсь тут. Калі мне скажуць, што мне трэба зараз выйсці кудысьці, я не знайду. Ляху назад. А вось. Апошні заклён. У сэнсе. А, яны узнікаюць так. Я подумаў, зноў ж усе 4 з'явіліся. Можна мяне, калі ласка, неяк назад вяртаць? Хто запісваў мой шлях? Хто ведае, як вяртацца? Так. Поза гэтай дзверы, напрыклад. Тут няма нічого, добре. Это вось гэтыя дзверы, якія скарот далі. Ну, не скарот далі, знайшлі мы там бихолдера нашага гэтага праклён. Тут, мне падаецца, я праходзіў вось тут праз низ. Ага, тут зелле і захаванне яшчэ. Давайте захаваемся. А чи ні? You've dispelled all 4 curses. Whoever put them there really wants to stop students exploring the castle. Oh my, look at the time. You've been down here for so long, the Transfiguration class is about to start. Don't be late. Professor McGonagall is head of Gryffindor House. You don't want to upset her. Чекайте, гэта я ўсё. Ага. You can gain access to it from Gryffindor Tower. Я зразумеў. А навошта я гэта адчыняў усё? А типу, ідзі ўверх. Дзякуй вялікі, што дзверы адчыніў. А на халеру я гэта ўсё адчыняў. А, гэта скарот па тыпу такі. Так, гэта месца вось якое зверху я бачу. Так. Разумеў. Гэта літаральна шлях назад. Можа, гэта нават абавязковая частка была? О, музыка за доўгі час. Так, пакой Грыффіндора. Зараз зайдем зноў да близнюкоў, можа зараз яны нам за Бертибоц нешта дадуць. Caput Draconis. Давайте. Have you got those Bertie bots every flavor? Не, ні халера. Він такі, не сёння. Сказали б хоць сколькі патрэбна. Ведаў бы. Колькі у мяне атрымліваецца адсоткаў? 48. Усё яшчэ. Добра.
Это ўсё ж таки настолькі розныя гульні, вось ПК і PlayStation-аўская. У ПК версіі я не памятаю ніводнага моманту, калі давалі просто даследаваць замак. Ну, калі была магчымасць пахадзіць па яму. Тут літаральна гэта, ну, частка гульні, гэта нармальная. І гэта вельмі круто. Нягледзячы на абмежаванне, гэта не тыя бабы. Не, яны ў кожнай лакацыі сваі тып бабоў патрабуюць. Тут яны жоўтыя патрабавалі. Нягледзячы на абмежаванне кансолі, хутчэй такія просто на тое, каб адлюстроўваць лакацыі і ўсё гэта, тут пытанняў няма. Таму што ўсё ж такі PS1 не вельмі прызначаны для ўсяго 3D-шнага. Это трансфігурацыя. І вось зараз яны стаяць, тут і новы тып бабоў паспрабуюць. Вось чырвоненькія. Just watch out for Filch and his cat, Mrs. Norris. Anyway, we'll trade the portrait password for, say, red every flavour beans? Chili powder flavour. Hot as blazes. Ось, яны называюць, які яны жадаюць. Але трэба нейкую пэўную колькасць сабраць, якую мы не ведаем. Добра. Так, прайшлі. Давайте. Куды вы падаеце? Добра, я зразумеў. Паўтараем. Ды... Гаррет, хто так скоча? Ты чараўнік ці не? Давай, покажи цуда скокаў. Ау. Не падабаецца. Ды... Яшчэ цуда адно. Калі ласка, Гаррі, давай. Алера. Можна перапачаць? Ага, то бок мне было патрэбна гэта прайсці і яшчэ гэты кавалак за ліміт. Не, можна перапачаць, калі ласка? О, іншая справа. Yeah. Join us, Harry. We're about to start the transfiguration lesson. Цуда скокаў у Хогвартсе. Transfiguration is the most complex and dangerous magic. Дошки намалявана, як пераўтвараць стул у кота. Anyone messing around in my class will leave and not come back. You have been warned. Watch my wand move around the screen and press the symbol button it points to. Complete each sequence 3 times to learn the transfiguration spell, Aviforce. Get ready. That was good. Excellent. Perfect. 100 бабоў патрэбна, Now так? try and keep up. Добра, буду ведаць. Oh dear. Яны проста не гавораць That was колькі. good. Яны такія, дай бабоў. А я такой, у меня ёсць бабы. А яны такія, не ведаю, дай бабоў. Perfect. Very well, let's keep going. Oh dear. Так, так, давай. That was good.
Excellent. Perfect. Well done, class. Now let's put the spell into practice. Що за заклин ми Harry вивчили? Potter, Мені follow me, please. Ніякий заклин вивчили, який докладно не ведаю. Переутворення, так, це ж трансфігурація. First use your wand to cast a transfiguration spell on the statue. Now, hit your symbol button at the right time in order to transfigure the statue into its new shape. Let's see if you can transform this statue, and perhaps you'll find a way to reach the doorway at the top of the room. Ми зробимо все каточками, подається, не наш уровень. Усе на другому курсі. Avifords! Well done, Mr. Potter. 5 points to Gryffindor. Це як у школі з біології, по типу самий основний біологічний предмет у школі це біологічка. Ось все, у вас ніяких ні тих самих ні мікроскопів, нічого. Тут прикладно так. Водокедавра, ну, це поздней. Коли привезуть у школу. Перетворення каточка, ну, ось це поздней. Hufflepuff. Можемо перетворити камені у гроші гэтым закльоном? Slytherin. Цікаве питання. Gryffindor. Slytherin are in the lead on house. Анчмурелі слізеринці. Перемагають у нас. House Cup is heating up. Угу. Ось це статую ще. Ну, давайте нас навчили переутворять усе. Ось ми зараз усе у школі будемо переутворять. Хутка у школі нічого не застанеться. Статуї були, усе статуї роз'їхалися. Були столи, не засталося. Ось так і усе саме мікроскопи поділися. Во, баби було б добре переутворять, так. Можна мені ще поглядіти ось там? О? Я чую півза. Ей, отдай моё. It's Saber Potty Potter. I've got your parcel, Potter. Want it back, do we? Let's have a chase through the attic then. If you beat me to the end, I might give it back. Or I might not. Let's just see, shall we? Off we go then. Ну, як ми до його доберемося? Avifords! Мінус є ще статуя. І потім Макгонагал така, блін, треба було не вчити його в этому заклину. Усі статуї у школі позакінчувалися. We start here. You must run across the roof beams. I've covered some of them in slippery flobber mucus just for you, Potter. If you get to the end before me, you win! Off we go, Potty Potter. Ау. Упс. Да и
Я перекруживаюсь на крыжовину. Так, я по прямой хоть могу бегать. Ау. Бунк. Ты, блин. Ивс, чекай. Гарри, ти що зробив? Обздай, он меня лiterально забил. Я же не контролирую скоки. Ну, що ти робиш? Гарри. Какого хера? Давай. Ивс, почекай. Я маль догнал. Это несправедливо, и он летать умеет. Гарри, якого хера? Так, не той був. Ну все, поспели. Уф. Potter cheats! Not fair! Peeve wasn't ready! Here, Peeve doesn't want your silly parcel. Take it back! Я купился, давай назад. Мое. Бухля знайшла пивка. Your father left this invisibility cloak in my possession before he died. Ага. It is time it was returned to you. Use it well. To activate this cloak, pick up the invisibility tokens. Это They will токены, only блин. work for a short time, so be careful. Каб стаць это мантыя небачнасці зараз ну атрымалі у гэтым пакеце і каб яе актываваць трэба збіраць токены токены небачнасці, як ён сказаў. Я уяўляю сабе там просто нейкі токенапрыёмнік стаіць такі ў манты, вось табе грошыкі заплаці, будзе табе небачнасць, але ненадоўга. Подписку яшчэ арганізуеш на небачнасць, будзе табе больш. Упс. Трохі далеко упаў. Я адсюль выйсці магу? Увогуле ўсё зачынена. Окей. Выпусціце мяне адсюль, калі ласка. Ласка, вось. Такой вялік. Трэба было захавацца, вось адзінае, што я зараз не зрабіў. А, вось, захаванне ёсць. Well now, students aren't allowed in here, are they? Филч. There are things in the forbidden corridor that are not for the eyes of mere boys like you. No, no indeed. Dumbledore has ordered that no students are to enter this corridor. And don't go trying a secret passage. Mrs. Norris and I know them all. Now be off with you before I have you expelled for wasting our time. Заховалися. Скільки нам показує? 53%.
А, мы ніндзя, мы асасін, мы Гаррі Поттер. А вось там токен бачна гэты. Вось мы сталі небачнымі. А як мне забрацца туды? Толькі ніякага таймера, нічога такога няма. Давай, Півз. О, Півз, блин, Філч. Іди. Оп. О, не. Хто бы гэта мог быць? Скоча тут. Я так само жадаю карыстацца сакрэтнымі калідорамі. Yes, Mr. Filch, what is it? Professor Snape, you said to alert you if I heard anyone sneaking around in the Forbidden Corridor. Well, Mrs. Norris and I suspect that one of the students may be trying to sneak past us. I see. That's very interesting, Mr. Filch. And I have an idea who it might be. But we have ways of dealing with interlopers. You have my permission to use the harshest measures necessary. There is something very special in the Forbidden Corridor that I've had my eye on for some time. We can't let anyone interfere with my plans. Can we, Mr. Filch? No, indeed, Professor Snape. Mrs. Norris and I will be extra vigilant, watching out for intruders. See that you do, Mr. Filch. I have something special planned for anyone who tries to defy me. Я натурально тут як злодій говорить, по типу, у мене є мої плани. Нехто там спрабує перашкаджаць ім. Літаральна злодзей. О, блин, навошта я за ім пайшоў, можа было паглядзець яшчэ. Не? Немагчыма вяртацца? Не, немагчыма. По типу, у кнізе, мне падаецца, і ў фільме можна яшчэ по типу, яны самі сабе прыдумалі праблему, якой там не існавала, ну, Гары і астатнія. А вось, але тут ён дакладна такі, ха-ха-ха-ха-ха. У мяне ёсць планы, якім не павінны перашкаджаць. Там у калідоры знаходзіцца тое, што мне патрэбна для маіх злодзейскіх планаў. Ха-ха-ха. Так, ключ. Блин, заскачаў. А не ўжо, мне патрэбна праз верх ісці. Халера. Добра. Ты. Нормально. Оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Блин. Я не думал, што ён літаральна мяне ўбачыць. Я думал, яго па типу ёсць зона, якую яны бачаць. Халера. Ідзем. Няўжо з самага пачатку? Так, з самага пачатку. Толькі ключы не трэба збіраць. Ну, хоць гэта добра. Я не памятаю, як у кнізе, у фільме, здаецца, быў падобны дыялог, які Гара паслухаў, толькі там быў Снейп і Квірл. Ну, просто з Квірлом мае сэнс больш. Ну, по типу, залежыць ад кантэксту. Таму што, ну, Філч-то ніякім бокам-то ўвогуле да гэтай гісторыі. А Квірл, ён мог прыкідвацца як дапаможнік. Ну, ён і прыкідваўся гэтым дапаможнік. Вось. Блин. Intruder!
Intruder in the forbidden corridor. Гэта ось тут 100% агучка выкарыстоўвалася, записывалася, яна асабістая, ну, спісаная для гульні, то бок яна не была не той, каб дорожка просто з фільму выдрана. Вось. І яна дакладна выкарыстоўвалася тая ж самая на ПК-версіі. Вось гэты Intruder in the Forbidden Corridor, вось гэта ўсё. Дзякуй вялікі за мой ангельскі. Яно дакладна 100% той же з тымі ж самымі інтанацыямі было і ў ПК-версіі. Я ўпэўнена. Місіс Норрис, пачакайце. Дякую вялікі. Что у нас тут? Тут у нас унізе місіс Норрис. Собрали, забираемся назад. Знову же скокнем до манты. Ось тут. Ты не збираешься з'являться сьогодні? Дякую. Але ж гэта падтрымліваецца. Калі мы зараз у гэтым калідоры, то бок такая ж секцыя была у... Блин, выбач. Блин. Зноў жа па новай. Просто тут якая справа. Калі гэта ўжо секцыя па тыпу калідоры гэтым, гэта прыкладна атрымліваецца зараз, потым сцэна з тролем, і потым яны ўжо ідуць у гэтую самую, ну, за камянём, я так разумею. Блин, заўважыла. Разгарнулася непростой бок. Добра, не будем спяшацца. Вось, не будем спяшацца. Вельмі асцярожна і павольна. Так, ключ знизу у нас уже есть. Забираем этот токен. Ну? Рубишь, гары. О-о-о. Только не это. Холера. Я ж толькі выкидываю тебе спокоя і нічого далі. Натафіл чим постер. Так, нічого далі. Ніяких ні наказаний, ні порушенняў. Адзінае самае наказанне гэта паўтараць усю секцыю самага пачатку. Пакаранняў. Выбачаюся. Так. Зараз мы праскочым зноў. Давай, давай.
Тут можна прабегчы гэту секцыю так. Калі не запінацца, яшчэ можна там прабегчы таксама нормально. Зі Поттер. Я уявляю... Блін, цікава, як виглядають спідрани по гэтай PS1 версіі? Бо ў PS1 хапае глічоў, якія спідранеры могуць выкарыстоўваць, і там любая гульня, якая зроблена, там і хапае варыянтаў, каб праскіпаць цэлыя, блін... Оу! Ось яны дзе ходзяць. Так. Толькі аднаго не бачу. Дзе там місіс Норрис? Хаця я, можа, зараз праскачу нават без мантыі. Так жа? Філч, ідзі адсюль. Як вялікі. Вось. Вельмі паломаны спідран. Так. З усіх бакоў. Ага. Тут дзверы пройти. Что же мы там чуем? Жудасна, пайшлі адсюль. Так твары дзеўбецца полигоны, что просто, блин, капец, там просто подмигивая. Reflected in the mirror of Erised were Harry's parents, James and Lily Potter. Harry stared hungrily back as though hoping to fall right through the glass and reach them. He was startled when a voice sounded behind him. Harry turned slowly about. So you, like hundreds before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised, said Professor Dumbledore. He went on to explain that the mirror showed nothing more or nothing less than the deepest, most desperate desire of our hearts, but that it would give neither knowledge nor truth. The Mirror of Erised will be moved to a new home shortly, Dumbledore went on, adding ominously that if Harry ever came across it again, he would be prepared. But prepared for what? Thought Harry. Harry! A huge troll is on the rampage! Путінька ми до тролі переключилися. She needs our help. We must try to rescue her straight away. Come on, Harry. We have to get moving. Так, версія з тим, каб пакідаць падлетку мантыйнай небачнасці, гэта, блін, бзда. Троль тут паў замку ўжо разнёс. Ну, з такой хуткасцю, насамрэч, танк атрымліваецца троль, і што замінае далей сюжэтна, проста адразу кінуць гэты момант з ўжо паходам у калідор. Ну, не калідор, а за камянём. Прыгажу які, а? Harry, you distract the troll and I'll find Hermione. О, гэтую секцыю я памятаю, я ненавідзеў на ПК. Ну, падобную секцыю, она не такая ж дакладна была. Праблема ў ёй была ў тым, што трэба было скакаць. То бок зараз ад мяне гэта не залежыць, я проста бягу. І яно добра працуе. Не блага так. На ПК-версіі трэба было, блін, самому скакаць, яшчэ бачыць. Ты ж не бачыш, куды бяжыш? Мне не дазваляе ісці з мантай у ванным пакоі. Ну, на другім курсе будзе. На другім курсе.
А, я думаў, гэта на факелы кідае, мне падаецца. Зараз калі будзе яшчэ адна секцыя, там факелы ён не кідае насамрэч, это ён проста збіваем факелы, якія на сцянах. Are you alright, Hermione? Harry, I'll try to charm the Trolls Club so it bashes him on the head. Use your knockback jinx to keep those toilets from hitting us. Оборонимся у туалетов. Самый час. Ау. Не вельмі атрымалася. А! Нет! Я урона яшчэ урона заклённым отправил. Оп. У сенсе 25 толькі пунктаў Гриффіндору. Дзе мои 3500? Жадюгі. Гэта яны накіравалі троля ў прыбіранню з Гермёнай. Там прыкладна нешта такое было. Ну, па тыпу, яны... Альбо не, пачакай, альбо я зараз прыдумваю, гэта толькі ў фільме і ў кнізе такога нічога не было з прыбіральняй. Hogwarts' second Quidditch match of the year is about to begin. Gryffindor will be competing against the redoubtable talents of the Ravenclaw team. I realize this comes on short notice, but you're the best seeker we've had for ages. We're all waiting for you at the Quidditch pitch, so come at once. Deputy Headmistress McGonagall. Старенькі гуні не ведалі сюжэт фільма, дзе Гаррі і Рон знайшлі тролі ўжо прыбірання. Там прыкладна так і было, то бок у іх быў проста асістэнт з Warner Brothers, які прыкладна ім гаворыў сюжэт. У фільме, які яшчэ не быў выпушчаны нават. І яшчэ моманты такія таму выгляда неяк, ну, як ёсць па тыпу персонажаў прыкладна яны ведалі прыкладна як выглядаць будуць персонажы, бо бачылі каст і скриншоты з ну не скриншоты, боже, фоткі з сетаў, ну са здымак фільма. Вось. І яшчэ ў самой кнізе і ў фільме, наколькі я памятаю, што яны не заманілі троля, нічога. У ПК-версіі гульні яны заманілі троля, і потым зразумелі, што яны заманілі троля да туалета, дзе была Герміона. А асноўны пункт быў у тым, што яна бы не пайшла ў той туалет, ну, па тыпу. Рон быў павінен у тым, што яна апынулася ў туалеце, таму што яна плакала за яго, таму што ён там нешта ёй сказаў дрэннае, наколькі памятаю. Вось, і таму троль, ну, яна не была ні разам з усімі, яна пайшла у туалет. Вось, а яны былі ў гэтай ўсе ў вялікай зале. Кніга выйшла ў 97-м, то мы ще не чыталі, так яны не заманівалі троля. Справа ў тым, што троль проста апынуўся ў замку. І яны-то чыталі, у іх ёсць інфармацыя па кнізе, яны разумеюць сюжэт плюс-мінус. Плюс яшчэ ёсць пофіг, які сюжэт у кнізе. У тебя ёсць асістэнт з Warner Brothers, які жадае бачыць сюжэт, які будзе супадаць з фільмам. І яму похер, што там у кнізе напісана. Вось у чым праблема іх у распрацоўкі. Ось як ты кульбіт мне цікавы, ну, абавязкова для пачатку матча. Może dodać gdzieś заховаться, будем może po kroku skończyć. Зараз починається. Нам перешкоджать будуть. Я сам докладно не пам'ятаю, як у книзі було, але гэта тое, што я пам'ятаю. То бок, справа ў тым, што гэты момант по типу ён у абодвух гулян ёсць такі момант, калі яны по типу заманілі троля ў пакой, але гэта як скараціць матывацыю ў гульне ў самой. То бок, асістэнт... Што, куды ты паварочваеш? Да што ты будзеш?
Наганяем, наганяем, наганяем. Goes behind. Potter takes the lead. I'm Ти not що ти будеш seeing робити? such flying. Oh, that was close. А. Полненько, добре. Я трохи на гэтым сконцентруюся. Ось, ёсць асістэнты, ну і там адні і тыя ж людзі, мне падаецца, былі, якія кіравалі распрацоўкай гульні, ну як не распрацоўкай гульні, а кансультыравалі наконт таго, што патрэбна, а чаго не. Вось, і яны жадалі прыкладна адну і тую ж сюжэтную лінію, па якой былі абмежаванні для PlayStation 1. І гэта лінія павінна была быць бліжэй да фільма, чым да кнігі. То бок кніга была нават не арыентырам. Таму дзіўная сцэна па тыпу з тролем, якая мне падаецца, з'явілася толькі ў іх гульнях. Па тыпу троль забягае, яны прыводзяць троля у туалет з Герміонай. У фільме такога не было, наколькі памятаю. I've got some bad news, Harry. Norbert isn't doing too well. He's very sick. Вітаю, Снорчик. У сенсі, Need to хто make him ти some хто? special dragon tonic to pep him up again. The tonic needs Я б додати something більше геймплею з тролем, а rare гэта так само має there шанс. aren't any Так. in the castle. So you and I must go to Diagon Alley to get them. А, гэта вось нечакана. Это нечаканенько. We need 3 peacock feathers, 1 eagle owl feather, and 3 giant purple toad warts. But we can't buy anything without money. Go to Gringotts to get some canuts, sickles, and galleons. Griphook will see you right. I'm off to the leaky cauldron for a few butterbeers if you need me. I'll meet you when you're all done. А чмурынны ён такой, па тыпу. Ну, Гаррі, глядзі. Нам патрэбна вось гэта і вось гэта набыць. Но ты гэта ж не можаш зрабіць без грошай. Таму ідзі ў банк, забяры адтуль грошай, а я пачакаю цябе ў бары, пакуль ты там будзеш зусім разбірацца. Добрага табе здароўя. Скажаш мне, як разбярэшся. Gone on holiday. Back next week. Чмурэнна. Due to some faulty cauldrons causing a stir, we are closed today. Добра, цікавае месца. Можна у бар просто за ім пайсці, не? Нельга? А як... Што? А чаму мы ў завулак пайшлі? Гэта ж літаральна... Harry Potter, yes? For 3 sickles, I will allow you to go out to the back and fetch one for yourself. No sickle coins, eh? Try... Добра. Ой, поглядзіце. Прыгажосць якая. А, добра. Блин, а захаванне там ліч... Я ж не захоўваўся пасля троля. Я просто ў гэты момант чатку чытаў, калі яны размаўлялі з Хагридам, але ж яны зараз адправіліся. Гэта не флешбэк, правильно? Ну, нам ухрынгацца ў любым выпадку. Што вы там глядзіце? У вас тут пацукі трохі... Вартаюся праз 5 хвілін. Окей, цікаво у вас тут. У вас тут пацукі ляснуліся. Вызывайте контроль жывёл. Добра, тады пашлі за грошамі ў Грынгац. А хто это у вас тут? Harry Potter, stay well away from here. That
is Nocturne Alley. The shop's down there, deal only in the dark arts. Now run along before I turn you into a vole. Окей, як скажеш. А ось і книга. Тільки нам показує на заховання. Зараз побачимо. Показує 65% гульні. Не халеры, собі ми пройшли. Добре, я давайте уже буду глядзець. Падсумаванне, невялічкае падсумаванне спачатку. Для гульні параўнанне хутчэй будзе з ПК-версіяй, з якую я гуляў, гэту я не гуляў. Упершыню бачу. Я бачыў, як сябар гуляў, але не гуляў сам. Дык вось, яна добра, мне падаецца, распрацоўшчыкі, ну, лепей, чым ПК-версіі. Мне такое адчуванне, што каб яны не былі абмежаваны PlayStation 1, яны бы зрабілі на значна больш гульню, бо ў іх было жаданне, напрыклад, даць таго, чаго не было ў ПК-версіі гульні. Гэта даследаванне Хогвартсу. Так, то тут падобныя пазлы, усяго менш па адчуваннях, бо мы неяк ляцім па сюжэту, мне падаецца, у ПК-версіі там значна больш кожны сегмент займае па часу. Тут жа яны, ну, па тыпу, каротенькія зусім, што не вельмі добрае, на мой погляд, але просто, зноў жа, абмежаванне PlayStation 1 на ёй распрацоўку любой гульні займала, ну, асабісці, калі 3D, платформеры, вось гэта ўсё, это было складана, это было праблемай. Таму гэта, ну, як мінус. Зноў жа, калі параўноўваць проста гульні, якія выходзілі тады вось такога плана, яны рабіліся спецыяльна пад фільм, пад выхад фільма, там, звычайна пад выхад фільма альбо нейкага серыяла. Серыял менш верагоднасць, хутчэй больш пад вялікія выхады. І яны рабіліся спецыяльна, каб прадаць вось у моманце. Пад тыпу, без розніцы, якой якасці будзе херня, яна была павінна быць проста затычкай, якую купяць дзеці, як толькі там паспытаюць у бацькоў, каб яны далі ім грошай на гэтую гульню. Просто вось таму, што ў моманце, таму што зараз яна прадаецца. І звычайна дэдлайны жорсткія на такіх гульнях, ну, на распрацоўкі. І якасць іх звычайна вельмі нізкая. Калі паглядзець усю серыю Гаррі Поттера гулін з кожнай часткай, яна, ну, скажем так, былі вялікія правалы там. Ось. Тут ёсць хоць нейкая спроба дадаць, то бок распрацоўшчыкі хацелі дадаць даследаванне Хогвартса, хоць нейкае, каб адчуванне было ў замка. Яны ведалі, што цікава, то бок, ну, што ёсць нейкі загадкавы замак, у якім шмат чаго, але, ну, гэтага не тое, каб шмат. На жаль, абмежаванні і па бюджэтах, і па самой кансолі. Але для гульні па фільму гэта неблага. Это довольно неблага. Вось. Добра. Давайте глядзець, хто у нас там чым займаецца. У нас зараз Малаток гуляе у Крыкс. Дайце-ка зазірну, што гэта ўвогуле такое. Я не ведаю, што гэта такое. Платформер, не платформер? Давайте, окей. Добра. Найнрэвен зараз малюе паштовачку для Тодзі і Эрэкі. І куткі гуляюць у Юменікі. Давайте я вас отправлю Так, я отправлю вас до Малатка. Так, я гуляла на ПК ў першую частку до таго, як глядзела фільмы і чытала, дарэчы. Ну, я праходзіў дакладна ўжо пасля кнігі і пасля фільма. Так. Артхаус Інді. Не, гэта грошы вялікай карпорацыі. Вось у гэтай гульне укінутыя. Так, добра. Давайте отправлю вас. Жадаю вам добрых выходных. Магчыма, ёсць невялічкая верагоднасць, што будзе раптоўны стрым на выходных, але не, яна зусім невялічкая, бо шмат планаў на іх. А тады побачымся ў панядзелак. У нас, скажем так, у персоне 3 мы дабіліся таго, што ўсяму свету будзе кабзда. Дзякуючы нам. І побачымся.